Вітаю всіх. Зараз перепровіряємо гук. Так. Гук. Все в порядку тут. Вітаю Пробай, вітаночки. Вітаю Тенчик, вітаю усіх. Дайте момент. Windows все яшчэ працягвае мне заніжаць мікрафон чамусьці. Я ўжо забыўся давно, не правяраў, але ён раптоўна, не гледзячы на тое, што поўнасцю дабраў права ў прылад змяняць глоснасць мікрафона, ён усё роўна змяняе глоснасць мікрафона. Это падаецца сам Windows гэта робіць. І немагчыма адсачыць, што гэтага робіць. Ну, акрамя як тыпу вінды. Вітаю, Рэгана, вітаночкі. Вітаю, Патэйта, вітаю усіх, вітанкі усім. Сёння мы працягваем далей марафон па Divinity Original Sin 2. Мы будзем у нас, уключаючы гэты стрым, у нас 4 стрымы. То бок сёння, заўтра і панядзелак, аўторак на наступным тыдні па Divinity Original Sin 2. Мы паспрабуем зайсці як мага далей. Потым думаем. Ну, карацей, таму што я яшчэ не ўпэўнены, мы альбо чакаем гістэрык, які гістэрык, цікава. Тут Black Pit такая жесть, што мне лепей не савацца сюды, так? Карацей, які план? Наступнае, што мы робім, я да канца не ўпэўнены. Вось, я да канца не ўпэўнены. Адзін з магчымых варыянтаў, гэта мы альбо робім тыдзень, можа, 2 па рулетцы, альбо яшчэ я падумаю, альбо адразу пераключаемся на штосьці. Вось. Я ўжо агучваў, мне хочацца прайсці Спайдермена другога. Вось, Спайдермена другога я жадаю прайсці, таму што ў мяне ён у падпісцы, а падпіску я ўжо даўно не кранаю, я збіраюся адмяніць. Ну, яна ўжо адменена, просто яна скончыцца ў жніўні на PlayStation. Я жадаю прайсці яго да таго моманту, а ён можа быць даволі доўгі. Ну, тыпу, ён можа быць даволі доўгі, ён блокбастер, ён можа быць на там 40-60 гадзін. І калі гэта так, то я буду яго праходзіць, ну, тыпу, даволі доўга, то бок пару месяцаў, і я бы хацеў яе тады пачаць як мага хутчэй, каб не было такога, што я не дапрайду яго да моманту канца падпіскі. Вось. Першы я праходзіў. Першы файны, я праходзіў нават дапаўненне з Майлзом Маралесам, і па сутнасці другі Спайдермен гэта якраз такі Пітер Паркер і Майлз Маралес, то бок працяг гісторыі першага і дапаўнення атрымліваецца. Яны там на пару будуць. Вітаю, Юджин. Вітанкі. Вось. Таму прыкладна наш такі вось план. Я думаю, што прям можа варта прям сесці адразу за яго. Прагмата і Кронас могуць пачакаць, нікуды яны не падзенецца, а моя падпіска выгасне і яна можа падзецца. Вось, потому думаю, давайте так і зробім. Я думаю, так і зробім. Добранька, мы зараз... Оп. Што? Нешта. Оп. Я зламаў. Опс, я зламаў, што... Не, гэта не былі не мы. Па сутнасці, мы зараз у цёмных гэтых самых, у цёмных ямах, Dark Pit, по-моему, называюцца. І мы... Я не памятаю, што дакладна мы шукаем. Тут ёсць маг крыніцы, які схаваўся ад інквізітараў, і мы ідзем за ім якраз такі. Ён можа нас навучыць. І Сорос, так, і Сорос. Вось, і яно якраз такі... Так. Мёртвы працаўнік, там мэма нейкая нататка ёсць. І па сутнасці мы шукаем чараўніка тут. Опанькі. А, ё-маё. Можа быць варта. У нас есть... Не, у нас есть паглынанне крыніцы, але ён бачыць нас там, так? Так, ён там нас заўважыць.
А, випадково натиснув на Сірелору. Блін, ну ладно. Сорос, ну, коротше, так, і Сорос так само, я думаю, почекає, ми розберемося з тим, як є. Гэта вядзе хутчэй кудысьці туди. Зараз паглядзім. Вось, таму планы прыкладна, ну, паглядзім. Хацелася б, конечно, даць вам тыдзень па рулетцы. Вось. Тэлепорт за спіну, на жаль, справа ў тым, што тэлепорт за спіну ўсё роўна зробіць так, што... вось тут абыдзем. Не, ўсё, я знайшоў шлях. Толькі давайте левы праверым. Там пара справы бок, вось праз гэта. За спіну тэлепорт яна паспее на мяне забіць раней, чым я забіў. Вось у чым праблема. Вітаю, Равейгенг, танкі. Так, давайте тады. Іфан. Скок. Карыстаемся пірамідкай. Дзе моя пірамідка? Куды я паклаў? Вось одна. Вось друга. Вось усё нормально. Нормально. Скарыстаць. Ну так, я трошки туповаты. Оп-оп-ом. Чекаем кулдауна. Оп. Знову скок. І наадварот. Чекайте-ка. Гэта у нас... Вось што я зрабіў неправільна. Гэта у нас наадварот наш Фейн павінен скарыстацца пірамідкай. Ёсць. Усё на месцы. Ідзем далей. Дзе гэта? Дзе мы апынуліся? Мы ў нейкім увогуле ў іншым месцы. Яшчэ і пальчатачкі. Ом-ном-ном. На сілу. Так, дыстанцыйная атака, ініцыятыва, верагоднасць крыта. Паглядзім, што чырвонаму прынцу ці спадабаюцца такія ці не. Малахіт заберем з сабой. Гэта лухта нейкая. Што гэта за месца? Абваленая статуя нейкая. Гэта реліквія, старажытная реліквія. Клуб. Мы можам паспрабаваць дакрануцца. Перад вами знаходзіцца велічэзныя зламаныя руіны тэхналогіі вечных. Яна падобная, але пасля... Яна знаёмая, але пасля такога доўгага часу адчуваецца таксама вельмі іншапланетна. Чужым вельмі. Нягледзячы на пашкоджанне, вы можете адчуць слабы пульс эзотэрычнай энергіі. Пульс паскараецца, калі вы набліжаецеся. Пацягнуцца і дакрануцца далонью да камяня. Калі ваша далонь дакранаецца да цёплага камяню, вы адчуваеце глыбіню унутры вас, якая адкрываецца насустрач. Ваша энергія цячэ скрозь гэтую у рэліквію, але назад таксама на вас нахлывае новая энергія, іншая энергія. Камень нагреваецца, і ў пэўны момант ён становіцца занадта гарачым, каб яго дакранацца. Што прымушае вас адпусціць, адарваць руку і зрабіць крок назад. Броня вечных? Што? Так, дзе яна? Орден... А дзе? Тыпу... Гэта рэцэпт, ці што? Я зараз не зразумеў. Альбо яна напітала сілай. Што? Дзе яна? Я не разумею. Стальная, Ворден... Я не разумею. Нейкія навучанні НАТО над хатай адбываюцца. Ну, класіка. Суседзі. Рэцэпт падаецца. Добра, давай-ка рэцэпт паглядзім. Броня. Не тое. Рецепты. Ну вось новенькие есть нейкие. Броня вечных. Мне патрэбна плита вечных, артефакт вечных, и я атрымаю броню вечных. Окей.
И, ну и все. Это одинная штука, якая у меня есть. Добре. Ну, цудоўна, рецепт ёсць. Толькі там патрэбна штукі, якіх у нас нават і блізка няма. І, што цікава, гэта яшчэ не ўсё. Мы можам яшчэ далей. Але... Ці ёсць сэнс? Давайте просто праверым толькі ифаном. Няхай он палётае. Так, не-не-не, ифан, калі ласка. Ифан, давай, палёт. Падаецца, гэта бессэнсоўнае дзеянне. Ну, давайте вось так. И он уже не дотягнется так далеко, не? Блях, прорываны. Ну, в сенсе, чем прорываны нахрен? Там же просто... Занадто далеко. И там не стать. Ладно. Давайте обойдем з іншого боку. Знову ж тільки за ифаном. Просто про разведку. 4 самолета пролетело. Ну, не ведаю. Я просто, типу, не ведаю. Я доволі часто тут у себе самолеты чую. Я призвичайний, але это цивільні самолети. Где знайти плиту вечных? Мол, кишеньки завалялась побач з бочечками. Ну, блин, я не думаю. Я не думаю, что это будет просто. Вось, давайте... Тут я ще проверю. Тут просто, типу, есть платформы. Але... О! Дивный контейнер. Окей. Ладно. Ну, хоть что-то корыстное. Давайте тогда и сюда прилетим. Просто у чым сэнс тады вось гэтай платформы? Я не вельмі разумею. Може пропустил там так само нейкі контейнер, а? Ладно, давайте поглядим, что я там подобрал зараз. Перстенок, 36 магічной брони, неидентификованный шлем. Для некроманта и финес потребую. Ну, блин, на холеру мне такие. Давайте на продаж и на продаж. Чекайте, може перстенок там, хоч і звичайна броня, може нейкі асаблівы. Ифан. Може просто ёсць вже іменныя нейкія перстенкі, як ключы, якія працуюць. Ось гэта ўсё. Жоўты перстенок. Нічога такого. 625 золотых. Мне нешта падаецца, што можна камбінаваць сваю броню з артефактамі, і гэта таксама добра працуе на ўзмацненне. Броню сваю з артефактамі. Ну, я бачу толькі як гэты самы. Ну, вось гэтая броня, якая зараз на ифане же, яна робіцца са звычайнай броні, але яна робіцца, так? Тая броня патрабуе артефактаў нейкіх. Я правильно разумею? Ну, типу, сэнс у тым, што некаторую броню ты можаш зрабіць, а некаторую не. Вітаю, Фэй, вітанчыкі. З'ехала моя файная суседка зараз латарея. Ну, такое жыццё ў шпіталі, на жаль. Дарэчы, невядома, калі тебе там выпісваюць. Колькі табе яшчэ там маецца-то? Так. Где пирамидки мои? Так, не то. Крикун там, блин, шалея просто. Так. Пирамидка. Пум. Усё, весь тарат есть. Забрался назад. Вітаю, Рудек. Серьезно, что? З усіх гульняў светаў? Не-не-не, я торчаў яшчэ 4 гульні. Ну, все нормально. Выход нам абяцалі. Ну, цудоўна, ужо амаль дома. Дарэчы, учора размаўлялі наконт Steam контроллера, ён учора абвясцілі, што ён выходзіць. Ну, типу, учора быў таймер, што вось-вось распродаж пачнецца, і карацей, все, скончыліся Steam контроллеры, чат. Няма больш Steam контроллераў. Там літаральна адразу іх усіх раскупілі. Ну, вядома, потом будуць перапрадаваць, але бумкнула прям нормалдос. Я яшчэ ўпэўнены, яны, як звычайна, типу, абмежаваным тиражом першая партыя была.
За паўгадзіны скончыўся. Ну, блин, набудь пасля гэтага Steam кантролер. Не, ну ён файны. Я не ведаю, ён выглядае файна. Для таго, у каго няма тыпу кантролера увогуле, гэта як першы кантролер круты, тыпу, ну, гэта прям ачмурэнна. Абе новую яхту ўжо выбірае. Ну, я не сумнююся. Так ужо по 300 баксаў заявіліся. Ну, зразумеў, у 3 разы даражэй. Я скажу, хотя не, гэта можа быць не тая сітуацыя як з PlayStation. З PlayStation просто даволі доўга была за яшчэ праблемы 2020 года з мікрачыпамі. PlayStation даволі доўга заставалася дарагой на перапродажы. Вось. І карацей, яно атрымліваецца такая хрень, што у прынцыпе цана можа ўпасць потым. Ну, тыпу, потым можа ўпасць. Калі яны выпусцяць зараз, калі першую партыю, то, ну, просто за 300 я бы яго не набываў, шчыра. Ну, тыпу, за 300, за яго, ён 100 уже каштаваў нешта, па-моему, так? 150, я, можа, памыляюся. Гэта 100% прям ачмурэнная цана. Калі набыць яго за 100-150 $, гэта ачмурэнны кантролер за свае грошы. За 200 ўжо трошки больш сумнеўна, за 300 дакладна не. Вось, так што, калі вы жадаеце, просто пачакайце. Я ўпэўнены, будуць з'яўляцца новыя партыі, ён упадзе ў цане, і вы атрымаеце файны кантролер за адэкватную цану. 99 евро, ну, 99 баксаў ці еўра яго цана. Карацей, так, тыпу, не... Пачакайце. Калі вам, канешне, карціць, прям карціць, то, канешне, можна штосьці яшчэ паабмяркоўваць, але... Я бы на вашем месцы не стал. Ключик знайшлі. Нотатка. Я думаю, будзе новыя парты з такім спросам. Парты новыя будуць, але яны будуць раскупацца так жа хутка. Таму просто сашыце, чакайце, пакуль рынок не насыціцца дастаткова, вось і ўсё. Колькі гульняў усяго ў спісе? Зараз гульняў у спісе... Зараз... Нататнік. Так, 78 зараз у спісе. Ёсць правадны за баксаў 20. Ну, гэта ў сэнсе на наяўнасці. Ну, нарм. Тыпу. Ембады штука такая. Я не ведаю, ну, можа, я адразу набываў афіцыйны, то бок у мяне не было такога, што у мяне быў афіцыйны Xbox 360, але ён не той, каб шмат каштаваў. Тыпу, гэта быў Xbox 360 кантролер. Ён быў адносна танны, і ён шоў тады ў мяне, я Xbox-то набыў тады. Даўным-даўно за сваю першую зарплату, я, як зараз памятаю, першы, що я набыў, я Xbox 360 набыў. Потом увесь месяц сидел без нихалеры. Толькі зараз каштуе кантролеры Xbox 360. Яны нейкія занадта крутыя зараз, і не такія, як у мяне былі. Вось, типу, 100 злотых, ну, табук, 20, ну, по сутнасці 30 баксаў арыгінальна. Ось. Тады, не, блин, я не памятаю, мне падаецца, што ён тады столькі не каштаваў. Можа, нават яшчэ... Выходзіць, трэба 7700 дайсаў, каб выкінуць одну гульню. Зараз 7700 дайсаў. Я зараз спрабую зразумець матэматыку твою равыдак. Я першы раз спробую зелатан і белак за 40, каб зразумець, зручна мне аказаўся неблагім. Ну, зноў жа, я скіпнуў, я прям адразу... Ну, я тады набыў Xbox 360 і кайфаваў з Xbox 360. Я, можа, расказваў, не расказваў? Не, расказваў я гэтую гісторыю, як тады, тыпу, набываць арыгінальныя дыскі Xbox я сабе нават блізка дазволіць не мог. Вось, у перакупаў таксама не хацеў, дарагавата бы выходзіла, і я тады піраціў. І піраць на Xbox 360 даволі весела. Вам патрэбна адразу некалькі умоў для гэтага. Вось. Пасадаюся на кожную гульню, акрамя адной. Але... Я зразумеў.
стратегія. Але ж ти ж не один сидиш. Ось. Я розумію, що ти спробуєш, який план. Окей. Добра, калегі, я даведаўся, што некаторыя працаўнікі адлыніваюць ад працы. Гэта непрыемна. Не unacceptable. Мы гэтага не прыймаем. Хуткасць павінна быць павялічана, калі мы жадаем, каб ледзі выканаць загад ледзі Даліс. Не прымушайце мяне прыносіць боль у гэтае, як это, equation. Слово вылетело. Реймонд. Так. Малюнки розныя. Магістр Реймонд і Леді Даліс на ім у нейкіх дзіўных рытуальных пазіцыях. Окей. Дарэчы, ну ладно, не буду. Не та гісторыя, якую я хацеў бы зараз расказваць пра рытуальныя пазіцыі. Так. Я просто ніколі, акрамя глыбокага дзяцінства, не юзала кантролера. Думала, мне ўвогуле не спадабаецца такі эксперымент. Непрымальна. Так. Дякую. Вось, гэта самае. Кантролеры штука такая. Так. Ён, спадзяюся, не заўважыць мяне, так? Блін! Вы придуркі, што вы робіце? А чаму Ён праігнараваў, альбо гэта баг? Што гэта зараз было? Ён што, так разлаваны, што ён не бачыць нічога? Гэта так працавала? Калі я забяру? То бок мёртвае цела. Не, можа справа ў канарэйцы? Ён не можа мяне атакаваць, таму што яно разлавана і спрабуе атакаваць. Вітаю, мях базерскія. Не, справа ў тым, што ён там мяне бачыць. Ён просто не... Я магу спакойна тут праходзіць, таму што ён разлаваны і атакуе вось гэтую канарэйку. Чаму? Я спрабую просто зразумець, гэта праблема ў канарэйцы альбо ў гэтым самым. Так, паглынаем крыніцу. І ўсё. Мінус гэтая пачвара. Гэта цікава. Блин, мы занадта шмат носім. Реально, быццам бы як разлаваны на канарэйку. Цікава. Цікава чаму. Магічная посах. Магічны посах. Добра, эльфаў. Магічны дварфійскі посах. Таксама на продаж. Палачка дворфаў. Яшчэ жезл. Магічны стальны шлем адпраўляецца да чырвонага прынца. Што яшчэ шмат важыць? Тут у нас месца не засталося ўвогуле, не халеры. Так, увага. Дзіўная рытуальная пазіцыя, а варыянт, па якім мы займаліся выпадкова, не Камасутранікон. Глядзі. Ладно, я распавяду. Гэта гісторыя, якую я пачуў ад чэла, які знаём тыпу з археолагам, еўрапейскім нейкім археолагам. Так? Гэта я расказваю гісторыю старую, і я не... Ну, скажам так, тыпу, я не ручаюся за тое, што за гісторыю, таму што яна можа быць неправдай, так? Але, ну, можа быць. То, добра, я сябе, карацей, саломку падсцяліў, вы прымаеце гэта за праўду, не за праўду, самі вырашайце. Карацей, у чым прыкалдэс? Археолагі часта знаходзяць, гэта не факт, што гэта так, але археолагі часта знаходзяць розныя, скажем так, аб'екты сексуальнага характару, у сэнсе, што аб'екты, якімі карысталіся ў такіх-то мэтах, так? І ў чым прыкалдэс, то, што іх настолькі да халеры, што гэта прям праблема. Іх да халеры ад самых старажытных да нейкіх сучасных плюс-мінус.
Вось. І праблема ў тым, што яны ўсе з-за таго, што ты не можаш, ну, як бы няёмка запісваць гэта ўсё як, ну, тыпу, хутчэй за ўсё гэта яно, в некаторых выпадках незразумела, што гэта. Яны запісваюць гэта ўсё як рытуальныя аб'екты. Яно ўсё ідзе ў катэгорыю рытуальных аб'ектаў, таму што, ну, немагчыма запісаць, што вы на 10 праскоках бясконца знаходзіце нейкія дзілдосы. Ось, разумееце. Ось такая вось праблемка ў іх ёсць. Гэта можа быць неправда. Можа быць просто абсалютна гарадская байка, і просто мне чалавек, я не вельмі давяраю словам гэтага чалавека, але магчыма, гэта таксама не, ну, я ведаю, што з археолагам ён так дакладна знаём. Ось, просто што гісторыя можа быць прыдуманая. Ось, так што яно ўсё ідзе туды. Так, у нас яшчэ, да халеры, гэта мінус канстытуцыя, але лечыць. Блин, у нас шмат ежы, якая важыць насамрэч. Вось гэта можна выкінуць дакладна. Вось гэта ідзе. Пум-пум-пум-пум-пум. А што ў заплечніку? А, у заплечніку ключы. Добра, давайте ключы пакладзем. Яшчэ далей ключы складваць будзем. Потому что ключи до холеры, яны просто літаральна прям у вочы лезуць. А, 10 их выставляют, так? Ну, просто, что шмат где их записывают просто в ритуальные объекты и складывают на палічку. Ведаеш, чаму шахцёры бралі сабой канарэйку з сабой у шахту? Так, ведаю. Ну, асноўная ідэя была ў тым, што яны чулівыя вельмі да змены, ну, карацей, яны лёгка дохнуць. Канарэйка вельмі лёгка дохне ад любой праблемы, па сутнасці. І іх бралі з сабой у шахты, таму што як толькі там накаплівалася альбо СО2, альбо любых газаў нейкіх небяспечных, яна памрэ раней за вас. Калі у вас мёртвая канарэйка, вам патрэбна уходзіць. Просто, ну, тыпу, адразу просто усталі і пайшлі. Таму што ёсць штосьці, што вас можа забіць таксама. Так, гэта Іфану перадаем. Гэта таксама Іфану. Вось гэта таксама Іфану ідзе. Яно нам не патрэбна. Ну, і трошкі вызвалілі месца у нашага героя. Вы знаходзілі Baldur's Gate 3 кніжку з малюнкамі кобальтаў у крэше? Не, нічога. Можа быць, і знаходзілі, гэта даўно было. Але я думаю, што не. Это была не подказка, ну, детектор газу. Ну, так. То бок, яна, ну, не толькі газу, там яшчэ канарэйкі літаральна просто вельмі лёгка дохнуць. Ну, типу, прям вельмі лёгка, і у гэтым самым, у шахтах ім вельмі складана. Типу, таму любая, неудалы ціск, вось гэта ўсё, то бок, ну, што-небудзь такое, і ўсё. Мне здаецца, не абавязкова паміралі яны, было дастаткова, калі яны просто заціхалі. Вось. Я не памятаю, я думаў, я заўсёды чуў толькі пра тое, што яны, ну, тыпу, паміраюць. Ось. Пра тое, што заціхаюць, ну, калі яна заціхае, то гэта ўжо, ну, не ведаю, можа быць, яна заціхае толькі калі памірае. Вось гэтай дэталі я не ведаю. Я магу нічога вам не сказаць. Так, і у Іфану у нас набралося. Чырвоны прынц, аддай, калі ласка, таксама Іфану гэта ўсё. Мы карыстаць не будзем. Вызвалі трошкі месца, а то у нас гармідр просто поўны адбываецца. Так, сартыроўка па тыпу. Можна, дзе там, у якой катэгорыі вось ключыкі? Гэта ключы і кнігі. Вось, усё. І ў выніку у нас трошкі інвентар візуальна лепей стаў. Граната. Гранаты ідзе да чырвонага прынца. Няма. Не дацягваюся. Чамусьці. Непрыстойны там маленькі кобальдаў, зразумеў. Не здзіўлена. Так, хуткае падарожжа. Калі што можам выбрацца.
Цудоўна, ідзём далей. Можа быць, зараз хутка перапынак дзесьці зробім на сняданак і потым працягнем. У нас, па сутнасці, зачыстка гэтага падзямелля. Я магу прабрацца вось сюды наверх. Тут ёсць магчымасць праскакаць. Вось тут усе бачу. Мы можам гэта зрабіць. І ад з таго боку. Альбо доўгім шляхам вось тут. Пу-пу-пу-пу-пу. Вось тут. Это што у нас? Месца для адпачынку, і там нейкую залю можна побачыць на мапе. Правы бок. У прынцыпе, яно спакойна ўсё абыходзіцца. Я бы спакойна па асноўным маршрутам пайшоў. Я же нават чуцаў апошняй такой канарэйкі. Не думаю, што ён быў аднаразовым. Не, ну тыпу, ты просто... Не кожны жа дзень табе пагроза будзе смяротная. То бок у цябе, па сутнасці, канарэйка можа служыць гадамі. Ну, калі ўсё добра ідзе. Яна ж не абавязкова, што тыпу, ну, тыпу, просто калі небяспечна, то яна памрэ, так. Тыпу, але можа быць і гадамі нічога нармальна, ну, ўсё нормально. Ось то, што мэтай горай кажа. Сігнал небяспекі. Пакуль канарэйка спявала, паветра лічылася бяспечным. Калі яна пераставала спяваць, падала або паводзіла сябе ненатуральна, шахцёр неадкладна пакідалі забой. Окей, ладно. Добра. Тады вось больш ведаю. Таму што я чуў... Я зноў жа, я не той, каб гугліў і разбіраўся. Я гэта чуў. І калі не разбіраешся ў тэме і проста чуеш і запамінаеш, як чуеш. Ну, тыпу, і ўсё. Рэчы чырвонага прынцу, можа быць, гэтыя пачатчыкі і падыдуць. Телекінез, крыты... ну вось яго, супраціўленне агню і... Адзінае, што адсутні... і больш ініцыятыва. Давайте, панем. Ён трошкі лепей. Давайте ўсё ж такі забяром тут нейкі крышталік. Я жадаю яго сабе. Не ведаю, што за ён. Захаваюся на всялякі. Вартаванне птушак. Шахцёры любілі птушак і часта выкарыстоўвалі спецыяльныя клеткі з падачай кіслароду, каб правесці канарэйку ў пачуццё, калі яна губляла прытомнасць ад газу. Окей. Так, не тое. Добра. Ўсё ж такі не такія жывадзёры, як я думаў. Выцесаная з невядомага металу у чужым стылі. Гэта артефакт нейкі. Гэта таямнічы аб'ект. Усё яшчэ свеціцца пульсуючым унутраным святлом, які пазнаёмы табе. Это крыніца. Так, я ўпэўнены, што Іфан можа нешта... не Іфан, Фейн можна нешта пазнаць там. Фейн здольны у нас там на такія штукі. Фейн. Оп, пірамідка. Оп. Парушаны маяк, пакрыты рунамі вечных, расказваючы гісторыю людзей, якія яго зрабілі. Гісторыя, якая была, скончылася вельмі раптоўна. Негледзячы на той, што стагоддзя ён быў закінуты, святло ўсё яшчэ свеціцца крыніцай. Ён усё яшчэ свеціцца крыніцай. Это парушаны маяк. Маяк? Чаму маяк? Які маяк? Што, куды ён маякуе? Дадому тэлефануе? Дзеці звычайна любяць птушак. Гэта ж шахцёры. Ну, тыпу, гэта ж трошкі іншыя людзі. Рытуальны артефакт? Не, мне падаецца, вось як оно апісанне, я не ведаў, што гэта такое, але Фейн пазнае, гэта маяк, незразумела нейкі. Але гэта, вядома, не адмяняе таго факту, што некаторым, можа, шматлікім было пофігу. Думаю, канарэек рэальна шмат памерла там. Рэальна, тыпу, яны просто новую я думаю, што частка з іх, нават калі ім было пофіг на канарэек, яны ўсё роўна за імі аб іх клапаціліся, таму што лавіць новую просто незручна нахрен. Мне падаецца, вось людзі часта вельмі утилітарныя такія людзі, людзі цалкам часта утилітарныя, і ім пофіг на жывёлак. Вось, абсалютна пофіг. І я думаю, што маглі любіць, толькі не паўсюль.
И не кожны. Просто тому, что клопотиться об ёй лепей, чем новую здобывать кожны раз. Потому что здзяўбешся і новых здабываць, просто ловить. Непрактычна. Калі б гэта было лёгка і практычна, забілі бы нахрен просто кожны раз. Не жадаю вырывай гейминг зараз чуть ніякага старого жарта про королеву Викторию. Так, о, золото. Маяк под землей, логично. Ну, самое место. Так, дзякуючы пірамідцы телепортуючай. Усё, выбрались наверх. Идем далей. Обойдем яшчэ, я думаю, по парадку. Сирлора, правда, там. Захрас. Так, аўтазахаванне адбылося зараз. Это что было? Так, управа мы можем пройсці туды, куды я якраз таки зараз скіпнуў і не хадзіў. Тут яшчэ нейкая шахта, якая чамусьці мне адразу подсветлена. Не ловить жа набываць. Ну, типу, што танней. Ну, пытанне, колькі яны каштавалі. Типу, просто калі яны каштавалі хоць колькі грошай, то навошта, калі можна захаваць просто гэтую. Ну і можа быць сапраўды, типу, калі яна заціхае, то ўжо небяспечна, лепей зараз жа сысці, чым рызыкаваць сваім жыццём. Beyond Good and Evil. На Beyond Good and Evil адпраўляецца 9500, дзякуй вялікі. А навошта лавіць, а не вырошчваць? Мае сэнс. Зноў жа, калі яны там чуллівыя да ўсяго, то вырошчваць іх пачвары нейкія. І інквізітары там змагаюцца. Ну што, у бойку? І зараз хутчэй ўсё. Оп, пачалася бойка. Так, гэта інквізітары з пачварамі бездні змагаюцца. І тут нейкі артефакт. Яшчэ. Божка, божка. Пачвары бездні. Давайте я за вас заўзею. Так. Ведаеце што? Зараз будзе перапыначак. На 5 хвілінак я паснедаю. Вам я пастаўлю кароткі рэкламны блок, каб адчапіўся ад нас Twitch са сваімі прыроламі. І я усіх персонажаў у бойку запіхаю. Вось, ёсць. Пазбавімся ад прыролаў на гадзінку, таму што 3 хвіліны рэкламы дае толькі 1 гадзінку. На жаль, это сам пазбаўленне ад прыролаў у клетах. Вось, зараз паснедаю вам... Так, што б вам такога даць? Можа вам... Дзе ёсць сирлора? Вось. Блин, сирлора у сцяну глядзець. Блин, ладно, давайте нашу партию тады. У вас што было? Хоць што было на экране. У мяне няма. Опанькі. Всё. Зараз буду.
keep driving.
Так, я вернулся. На кібдрайвін адпраўляецца 1000. Дзякую вялікім. З Люцыкам. Люцык лепей. Люцык дакладна лепей. Ён яшчэ ванітаваў учора. Ён даволі шмат ванітаваў. У асноўным просто вадзічкай. Ну, яму было дрэнна. Вось, для тых, хто не ведае, у мяне пазаўчора атрымліваецца. Кот аб'еўся макарон, залез у рондаль. Мы сышлі на шпацыр, і у рондаль ён ускрыў, залез, і, карацей, наеўся макарон адтуль. Яму было, ў прынцыпе, парадку пазаўчора. Вось, што гэта за гук быў. Ладно. Але учора ўжо стало дрэнна, і ён літаральна ванітаваў паўдні і стаміўся нават ад гэтага. Абсалютна спусташоны кот, хворы, па сутнасці, ляжаў, адпачываў. Вось, сёння ўжо палепей. Яго, канешне, дрэнчыла, што, ну, і калі адаптаваўся, карацей, пакрыху ачуняў. Вось, спакойненька зараз адпачывае сабе, спіць, вяртае сабе сілы. Вось. Гэта вось гэты пачвары, гэты гук даюць. Я такі, што за халера? Блин, броню не павесіў перад тым, як пайсці. Ну ладно. Давайте паглядзім, што слабасці якія. Атрута зямля слаба. Інквізітары ў нас. Які стан інквізітараў? Інквізітары, дарэчы, па-мойму, праігрываюць зараз па бягучаму стану. Так што мы, ў прынцыпе, можам проста дапамагаць інквізітарам, і інквізітараў часткова заб'юць. Таму што ў нас, хутчэй за ўсё, будзе канфлікт з інквізітарамі. Это нам не сябры зусім. Так, ёсць. Давайте паскарэнне яшчэ. Паскарэнне на Ифана. Ёсць. Павучок. О, там уже мертвый магистр есть. Можем попробовать так, тело поглотнуть мертвого магистра. Оп, есть. Узмацнились, и будем атаковать вот эту почвару летающую. Вампира. Так. О, а давайте так випадково, зовсім випадково. Зараз зняли, віншую. Давайте випадково приземлимся на край вось сюди. Зачепим двух ворогов і поле кислоти. Ой, некрополами отрималося, як же так? Не пощастило. Так, этого вампира опрокидываем. Есть. А сами выходим з этой отруты. Нахрен я. Так, яна можа падысці бліжэй. І мы можем кинуть регенерацию теоретично на... не, давайте регенерацию пока никуда не будем кидать. Пам-пам-пам-пам-пам. Натхнение. Натхнение накинем. Есть. Ифан. Будем стрелять. Умацаваны войдлинг. Давайте еще раз подскочим. Оп. Доходили пошкоджения. Есть. Представимся тем, что мы сверху. Броня мальфизичная выбита, але добить мы ее не сможем. Ну ладно. О, яго нейкі там булава, альбо хлыст нейкі. Гэта быў заклён, хутчэй за ўсё. Так. Нешта пакуль занадта добрая ідзе бойка з пачварамі. Можа быць, варта даць інквізітарам магістр Грэмарі. Вось магістр Грэмарі гэты галоўны, так? Добра было бы, калі б мелкіх пазабівалі. Мацаваны войдлинг. Ой, я свайго паучка там... Ладно, паучок жывы. Я сёння прыйшоў з лінгвістычным і крыху з срачавым пытаннем. Як вы часцей называеце цяперашні 5-й месяц? Часцей травень. Апошнім часам травень, раней май. Але не маю прынцыповасці.
мне пофиг. Типу, глобально. У меня увогуле з месцами складана, я скажу. Я, типу, прям не ведаю. Это... Я вельмі доўга ў дзяцінстве ўдалбліваў сабе грыгарыанскі календарь. То бок, ну, Джун-Джулай, вось гэта ўсё па рымскіх імператарах. Я вельмі доўга запамінаў іх, мне прям яны складана даваліся. Беларускі і польскі я ніяк запомніць не магу нормально. Ну, типу, хоць мне і нават і патрэбна, і я ўсё роўна не магу запомніць іх нормально. Вось, ну гэта моя праблема, типу. Але гэты месяц я дакладна памятаю, таму што у меня ёсць для гэтага прычына. Таму што у мяне ў гэтым месяцы народзіны. Так. Слово теншки, так? Yes, of course. Блин, а чему? Я думал, он зачепится за кого-то еще. Ладно, давайте. Эй, куда ты побег? Ой, я это ненавижу. Ты мимо просто... Типу, ворог оборухнулся, и ты мимо натиснул его. Потому что он просто вось такий вось, типу, жвавый и ворушится. Я скрозь мимо его просто натиснул. И сгубил пункты дзеяння, якими я зараз не могу его добить. Ухта. Калі сакрэтики. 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 Травень круцейшы, бо, на мою думку, май стымулюе абыякавае стаўленне да беларускіх назваў. Ага, цікава меркаванне. Я просто зноў жа, типу, у мяне няма моцнага меркавання наконт гэтага, таму мне, напрыклад, цікава любое. Па-па-пам-пам-пам. Вось гэтага давайте даб'ем. А як я яго даб'ю? Яго магічная броня яшчэ. Давайте тады замест гэтага... Можа паспрабуем патушыць? А не, гэта некраполамі, яму пофіг. Яму пофіг будзе. Давайте благословление. Я ждаю... Хотя, з іншага боку, навошта мне здаваць некраполамі? Нехай застаецца. Б'ем у магічную броню. Опаньки. Ахалодзілі краху. Ён падзапаволіцца. Цудоўна. Павучыха, дабівай. Ёсць. Але ж факт, што беларускія месяцы многія ведаюць нашмат горш за рускія. Я не русскія, ну, типу, так, ну, в дзяцінстве мяне вучылі як бы рускім, але яно цудоўна лягло на ангельскую, і я быў так шчаслівы, што ангельскай не патрэбна запамінаць месяцы, па сутнасці. Таму што гэта той же самыя месяцы просто, ну, той же самы канцэпт. Я так шчаслівы быў. Таму што мне складана, мне гэта далося складана, мне малому гэта было напружаннем нармальным такім. Не ведаю чаму. Некаторыя штукі я запамінаю вельмі дрэнна. Так, гэтага падпалілі, цудоўна. І што мы можам яшчэ? Звяжам яго з... Любыя пашкоджанні нам пайдуць на яго. Вучыць па вясноваму, настроі адразу такія трошкі вакацыйныя. Ну, трошки ёсць такое. Я дагэтуль, я быў раней часцей называў май, таму што я яго запомню, і я такі, ну добра, хаця бы перавучвацца не патрэбна на беларускія месяцы, хаця бы адзін месяц я запомню, хаця бы свой дзень народзінаў. Ну, тыпу, валідны варыянт. Але потым неяк часцей травень, апошнім часам часцей травень карыстаю. Неяк наўмысна, а просто таму, што гэты месяц, які я дакладна ведаю па-беларуску, таму што, зноў ж, дзень народзінаў гэты месяц трошкі дапамагае запамінаць, матывуе запамінаць хутчэй. Гэта хутчэй звязана з матывацыяй нейкай пэўнай унутранай, якую, ведаеце, типу, матывацыя не таму, што ты, типу, прям я жадаю гэта зрабіць, а таму, што вы унутры, типу, не адчуваеце, што вы, ну, як бы хацелася б, але можна яно само неяк, ну, типу, вось такое, это вельмі дзіўна можа гучаць.
Так, пачвары бездны толькі зверху засталіся. Ладно. Ставимся. Просто заставимся, тут нема сенсу кудысьці ісці. За чырвонага прынца, конец хода. Я імёны дрэнна памятаю, чалавек назваўся, я праз 5 хвілін, га? О, так, ну, тыпу, гэта класіка. Імёны яшчэ... Register wipes his blooded face with a grimy rag as he strides towards you. Eyes narrowing with suspicion. У мяне з імёнамі, увогуле, я такое часта казаў, па-моему, расказваў на стримах, я не вельмі запамінаю імёны, я нават, тыпу, я больш запамінаю чалавека, тыпу, цалкам. І нават не твар, а, тыпу, фішку. Ведаеце, тыпу, мне патрэбна, каб запомніць чалавека, мне патрэбна фішка, каб у яго была. Альбо каб у мяне быў агульны ўспамін, тыпу, там, мы разам хадзілі, там, не ведаю, на лодках катацца. Запомню, так? Я не памятаю, могу забыць твар, могу забыць імя. Гэта чэл, з якім я, тыпу, тусіў, так? Ну, вось, мы, тыпу, на лодках каталіся, напрыклад, з галавы, прыклад. Вось. Альбо чэл, у якога ёсць ачмурэная, тыпу, гэта чэл, у якога была ачмурэная гісторыя пра павукоў. Не ведаю, вось, тыпу, такое. І я так і запамінаю, і так жа я персонажаў у ігры, у гульнях запамінаю, прыкладна по такому ж прынцыпу, тыпу, чэл, у якога там нейкая асаблівасць, ну, тыпу, штосьці з ім асобнае, і вось гэта я запамінаю. Дзе сімвалі? Паспрабуй яшчэ раз. Таму што павінна было працаваць. Нічога не змянілася, павінна. Не працуюць? Чаму не працуюць? Што за лухта? Штосьці, блін, гэта трекер гэта не можа проста існаваць нармальна. Я яшчэ раз пайду, зараз яго абнаўлю. Гэта просто, типу, такая мелкая штука, якую я хацеў прыпіліць, і яна запрацавала, а зараз яна не такая, не, а зараз я не буду працаваць. Чаму рэальна? Давайте я зараз пум. Яшчэ раз абнаўлю. Просто яно магло не захавацца. Тыпу, яшчэ ёсць такая штука, што стрімер-бот час ад часу забывае пра тое, што яму закінулі новыя нейкія змены, ён просто не захаваў. Вось зараз павінен. Можа быць, зараз працуе. Не з'явілася? Не з'явілася, падаецца. Не з'явілася. Чаму? Не ведаю. Я не разумею. Выбачаюся, але не працую. Тыпу, зноў жа праблема нейкая з гэтым самым. Малады. Ну ладно, окей, не працуем. Ну так, я не ведаю, не працую. Працавала, было пратэставана, ўсё было ў парадку, і зноў трекер не працуе. Не, ну тыпу, трекер злева знізу, я ўсё спрабую дадаць, каб эмоджы паказваліся, што зараз у буферы заклёнаў, але я не ведаю, там зараз, каб вы разумелі, ўжо веб-старонка ўжо зроблена, каб паказваць гэтыя сімвалы, таму што яны просто так не паказваюцца. І зараз яны перасталі паказвацца, хаця паказваліся, калі я тэставаў. Тыпу, я зрабіў, яно працавала, я праверыў і упэўніўся, што працуе, і не працуе зараз. Чаму не працуе, таму не працуе, просто нахрен ідзі. Ну вось і ўсё. Так, магістр выцірае свае акрываўлены твар бруднымі анучамі, калі яна назіраецца граймі. Не, гэта я не памятаю, што такое граймі. Калі ён ідзе да вас, яго вочы збужаюцца з падазронам. Ён спыняецца некалькі кроках ад вас, адна рука на рукоятцы свайго мяча. А ты хто ў нас?
Лоїс, блін. Чому з Лоїс він почав розмовляти? Переконание от Лоис нахилиться и, ну, заявить поклон и сказать, что мы были присланы як это самое повеселить отряд. Не атрымалася. Як же добра, што я не пачысціў яшчэ свой клинок. Опс. Ну, магістры нам і так не сябры. Я не вельмі хацеў з ім сябраваць, калі шчыра. Нахрен ён ідзе. Магистр Грэмари. Я, конечно, мог бы что-нибудь корыстное сказать, але нахрен он идет. Коли он жартов не разумею. Нервовый які. Так, а где у нас? Почекайте-ка, а где? Апошний яшчэ. Наш. Вот он бегает. Пацучок? Я просто бачу на мапе хтосьці, так ладно, там пацучок бегає. Добра. А, і червоний принц ось там. Добре. Конець ходу. Ми їх повинні розкидати без проблем. Яны які ўзровень? А яны 13. Ну, нормально. Так. Подскочить, давайте у Грэмари ўсё укинем. Основное пошкоджение ўсе. Конечно, неблаго было бы. Давайте наверх почти залетим. И вот сверху на по ему будем стрелять. Там 10 было магчимость. Я бачу, можно было стрельнуть. Ладно, подойдем. Во, ось так. Раз. Так, абеці назвы раўнапраўныя існуюць ўжо досыць даўно. Мне цікава спраўдзіць тое, што агулам больш ужываецца, але апошнім часам папулярнасць траўня ўзрасла. Вось, можа быць. Для мяне не тое, каб суперспрэчна такое пытанне. Тыпу, я не лічу, што ну, там правильно, якое-небудзь з іх правільнае, неправільнае. Але зноў жа я такі, тыпу, я не тое, каб нейкі мовазнаўца альбо хто. Альбо каго гэта супер так хвалявала, што лічыў бы это прям самым важным пытаннем у сваім жыцці. Так. За чырвонага прынца. Можа за чырвонага прынца стрымліваць астатніх? Тут адзін старалок, адзін ваяра проста, я так разумею, так? Давайте, можа... Тут у яго, конечно, фізічная броня, гэта такое сабе. Можа надакучыць вось таму лётаючаму зверху. Давайте да яго скок. Скок Фенікса. Оп. Вось так. Конец. Можешь перекинуть поинты з Lucky Tower на Keep Driving? Зараз ёсць каманда. Каманда, блин, ну вось трэба мне зрабіць каманду, якая тлумачыць каманда, і у нас з'явілася каманда, якая пераносіць пункты. Зараз усе пераносы робім праз яе, але ёй яшчэ літаральна карысталіся мінімальна. І з таго, што я карыстаюся мінімальна, я уже сам забыўся. Карацей, бярош спіс маё, перакідаць можна толькі паміж сваімі гульнямі, то бок глядзіш маё спачатку, там лічбачкі ёсць, так? І каманда будзе выглядаць прыкладна так. Калі зараз, калі гэта атрымаецца метаігора не зусім правільна, то я выбачаюся, я буду выпраўляць, калі што. У каманды ёсць, напрыклад, ты жадаеш перанесці... Мы толькі патэсцілі, так. Вось, і карацей, напрыклад, ты жадаеш з... Чаго там? На Keep Driving з чаго? З Lucky Tower на Keep Driving, так? Lucky Tower номер 8, Keep Driving, толькі не спяшайся. Я сабе табе самы падвох, што камісія высокая, 25%. Вось. Move 8.1, то бок ось так оно будзе, гэта ўсе пункты перанесці. Вось оно мне нават адказала. І можна, по-моему, можна указаць, я, по-моему, рабіў, опцыянальна можна указаць колькі, то бок ты можаш казаць, напрыклад, вось так, і гэта 1000 пунктаў перанесе. Калі я не памыляюся, калі зараз штосьці пойдзе не так, я ўсё верну, просто каманда ледзь, ну, мы патэставалі яе, але літаральна гэта было месяц назад.
І нагадую, што 25% зляціць. Вось. Lucky Tower Ultimate отправляецца 9500. Дзякую вялікі. Ну і атрымліваецца, што пункты можна пераносіць толькі свае, а яно вось так працуе. Тэнчык вырашыла захаваць Lucky Tower Ultimate, каб у спісе засталося. Вось, ну і вядома, што калі гульня за яе доўга не галасуюць, так, то можна гэта самае. Калі за гульню доўга не галасуюць, то яна выпадае ў нас і пункты пераразмяркоўваюцца. Нічога дрэннага не адбудзецца, пункты пераразмяркуюцца, раскідаюцца па іншых гульнях гэтага карыстача. Там згуба ёсць крыху, але мінімальная. Тыпу незначнае там акругленне да 10, калі патрэбна. Вось, так што перанос у нас як бы ёсць, он нават даступны праз каманду, просто даволі жорсткая камісія, і гэта спецыяльна, каб не было снайпінгу і ў апошнія моманты там такія, ну, як бы моцныя рухі. Па-моему, 25% камісія. Lucky Tower файная гульня на стрым. А я чуў уже некалькі разоў, ну, не толькі таму, што вы галасавалі, я, па-моему, нават залазіў і глядзеў. Lucky Tower... А, яна нейкая такая шалёная, так? Такая, типу... Так, яна такая трошки придурковатая. Смешно выглядае. Вось, я уже не першы раз яе адчыняю просто. Я ў яе вішліст яе дадам, а то ўсё забываюся. Вось, орыганы перанеслася. Вось яна показала. Першы нумар гэта тая гульня, з якой збіраеш пункт. Так, адкуль і куды. Вось. Твой спіс маё ніяк не змяняецца, калі ты на яго ніяк не паўплываеш. Ну, альбо там нешта зараз не адбываецца, тыпу галасаванне, нешта такое. То ты можаш спакойненька пераносіць, сачыць за гэтым. Вось так яно працуе. Прыбірае з мяне неабходнасць сачыць за гэтым, ну, зараз сачу, таму што гэта рэдка адбываецца. Вось, і ў той жа момант, калі прям ёсць жаданне вялікае, то ўсё яшчэ можна перанесці. Камісія ў гэтым выпадку гучыць трошкі дзіўна, таму што гэта па сутнасці проста абмежавальнік, каб ну, занадта не пераносы моцныя не рабілі. Вось і ўсё. Потому что они никуда яны не уходят, гэты пункты просто знікаюць. Угу. Так, і вось гэта зараз было з Эліаса, так. Каб не злоўжывалі. Вось, так, ну, каб не злоўжывалі просто. В гэтым адзіная ідэя, насамрэч. Пам-пам-пам-пам-пам. Пераносы выратоўвае гульню? Я не памятаю. Зараз я пагляджу. Слухайте, я нават не упэўнены. По-моему, павінен лічыцца. Я по-моему, рабіў, каб лічылася. Это просто было даўно, і я ўжо падзабыўся, дзе там мы... Зараз я ў базу зайду. Што там па пунктах. Па ідэе, калі яно не так, то гэта неправільна. Сістэму выкідвання я зрабіў пазней, чым сістэму пераноса ж. Таму я не памятаю. Ну, тыпу, я гэты выпадак, можа, нават не тэставаў. Ёсць такая верагоднасць. Так, зараз апошнія пераносы пагляджу. Пераносы... яно павінна ратаваць. Так, яно лічыцца як звычайная, абсалютна, як узнагарода, па сутнасці, звычайная. Так, яно нічым не адрозніваецца, зараз спецыяльна гляджу. Так, яна літаральна не як узнагарода выглядае. На Overlord 2 отправится 900, дзякую вялікі, Ольвен. Вось, так што, так, яно просто, яно будзе звычайна, як вашыя пункты лічыцца, і яно ратуе гульню. Keep driving. На Don't Start Together яшчэ 900 отправится. Дзякую вялікі. Давайте, яна не можа палячыць, але яна можа накінуць магічную броню на ўсіх. Don't starve together.
Нереально, я ўсё просто Keep што driving. заўсёды знаходзіцца штосьці важней, але вельмі варта зрабіць каманду, якая тлумачыць каманды, і там нават пытанне, таму што каманд уже набралося шмат, чат, прям шмат у нас каманд, і гэта мне што трэба рабіць. У сэнсе, што каб было зручна карыстацца і разумець, што у нас увогуле ёсць. Таму што гэта ўжо становіцца трошки абсурдным. Ау. О, лазерный промень. Вось гэта я заўсёды ўсё хацеў паспрабаваць. А, не, ён же по зямлі ідзе. Блин, я думаў, што ён у цель просто. Прамы удар. Так, это магістр ўсё яшчэ там. Давайте паучка створым. Няхай магістру будзе весело. Що ён адзін? Так. Раз ему броню, два ему броню. И он помре. Так, гэты. А я могу ему неяк... Хотелось бы ему, конечно, броню выбить. Задыхается. А что это? Что это за статус? Знішчае магічную броню. Кожны ход. Ну, у яго і так я не здалось, таму тут розніцы ніякай. Добра, выбілі ему і фізічную броню ўжо. А чаму гэта не ходзіць? Не, мне, конечно, толькі... Што? А чаму яна памёрла? Яна была на поўным здароўі, яна раптоўна просто ўзяла ды памёрла. Я, конечно, скарыстаюся зараз гэтым самым скрутачкам, просто гэта зараз лухтаненька была. Імгненна просто помер персонаж. З ні халеры. Дзіўна. Это было супер дзіўна. Змарылася. У яе было, на ёй ляжаў тыпу дэкей, то бок яна не магла лячыцца. Гэта праўда, але яна і не лячылася нічым. Яна проста імгненна зараз памёрла. І клухта. Каляска, не забей яе, а? Добра. Не заб'е. Ёсць. Броню можа падняць. Не, давайте. Ёсць чым мне дабіць яго, не? Не, костная броня тады. На усялякія жыццё на краю, каб Лоіс не забілі. Это не даст яе забіваць. Бліжэйшыя пару хадоў. Цудоўна. Лакі Тауэр, дарэчы, 7770 дайсаў. Ідэальна. Ну, калі было яшчэ гэта самае, не было акруглення. Не, акруглення яно трошки дапамагае, каб зусім гармітр не протаралася. Вось, мінімальны просто крок па 10. Так. Блин, я там не бачна. Але я магу скрозь дым біць. Ха! Удар па зямлі. Я нават ачысціў трошки тэрыторыю, цудоўна. І зараз... Не, рывок зараз яго губляць не будзем. Кинем шчыт, няхай ляжыць. Вось гэта просто стаіце ўсё. Чакаваны раптоўна. Адкуль ты ўзяўся? Жудасна як. Все, паучок дабівае гэтага магістра. Цудоўна. І зараз мы перавыкапаемся вось тут. Так, ёсць. Далей накладываем магічную броню на ўсіх. Лоіс абараняе наших. Накладывае регенерацию на сябе, каб не памёрла. Усялякім. Асляпленне кідае, таму што тады вораг не будзе бачыць нічога. І ўсё, вораг у поўным нашым кантролю. Раз. І... Чым бы такім яшчэ ляснуць? Тут просто літаральна не тое, каб шмат дзе можна ляснуць. Тут усе свае паблізу. Дайце Ифану дадзім паскарэнне.
Так. Гэты вораг у стане. Шматлікія стрэлы. Оп. Усё. Ну і мы разобраліся. Greet the Reaper for me. Абарона ад смерці кастуе разам з жаданнем смерці і здымае хп да аднаго вельмі моцна бусціць пашкоджання. Так, але я вельмі асцярожна просто праходжу, мне не тое, каб востра гэта неабходна, але я разумею камбінацыю, так. Я реально просто осторожничаю. Можно, конечно, ну, типу, ожидание смерти, і гэта цудоўна было бы Ифану, то бок Ифана разогнать, і он тады за один стрэл хутчэй за ўсё прям усё просто знішчаць будзе. Вось, але як адно да аднаго здароўя разогнаць? Ну, типу, як зняць здароўе да адзінкі? Типу, лагічней было бы, альбо гэта яшчэ нейкі закон патрэбны. Просто калі ворагі здымаюць, то я ў пагрозе. Ну, як бы... Так, я магу накласці абарону ад смерці, але мне яшчэ патрэбна гэта ў аднаго ж персонажа ўсё. Death Wish 1... А не, пачакай. Гэта 2, то бок за 3 я магу гэта накласці. Мне цікава просто, як знізіць здароўе да аднаго. Наш голуб міру, ну, ключовы персонаж увогуле. На ім усё трымаецца. Выніку галоўны герой не мой Фейн, а гэта Ифан з крыламі. Так, что мы с магистром-то? Магистр, отдавай. Давай речи. Не ідэнтыфікаваны абутак. Магічны абутак, ініцыятыва, ХП і трошки больш брані. Давайте. Экіпіруем. Гэта отправим. Гэты болт аэратургія у нас ёсць, просто забираем. Это забираем. От збройницы. Во, як ідуть раскопки. Обновление 37. Мы нарешті знайшли яго. Айтеран. Зборище гейстаў і вайтаў раптоўна забрали яго і так. Захапілі яго і доставили яго далес. Гейстс and whites. Хто бы гэта не былі, хто бы... белыя. Не, пачакай, хто такі белыя? Наглядальнікі кажуць о медалях для Люціана, якія нам усім раздадуць. Inconceivable. This is eternal craftsmanship. I never held something so powerful. Окей. Вось гэта я так разумею. Гэта яно знайшлі. Праз пашкоджанне ад ворага типа сабе, але можна просто пачакаць нізкага ХП і тады павесці абарону. Пакуль весці абарону ад смерці, ХП так і так ніжэй за один не ўпадзе. Ну, добра. Так, добра. Я просто... Мне реально такой ситуации не возникало. Але просто яно забараняеш... Death Wish, он же забараняе... не, пачакай, я пераблытаў. Я думаў, Death Wish блокуе магчымасць каставаць. Типу толькі атакі праводзіць. Death Stranding 2. На Death Stranding 2 адпраўляецца 1000, дзякую вялікі. Я чамусьці... я быў упэўнены, што Death Wish ён накладваецца на персонажа, і ён не можа... Типу ярасць. Я з ярасцю пераблытаў. Типу я думаў, гэта адно і тое ж. Banquet for Fools. Banquet for Fools атрымлівае колькі у нас? 1000. Дзякую вялікі. Добра, гэта файна. Таму што я зараз... Я реально трошки прыдзёбаўся. Я пакідаў гэта на момант, калі чырвонаму прынцу альбо... На транзістар яшчэ 1000. Дзякую вялікі. Каб у чырвонага прынца было. І у Фейна. Так, я думаў, што гэта просто яно робіць гэта, тыпу яно павышае пашкоджанне ад маленькага здароўя. І наверх яшчэ блакуе, ну, тыпу, зацішае персонажа, то бок ён можа толькі атакаваць, ну, фізічнымі атакамі. І таму я не думаў, што гэта можа быць карысна Фейну альбо Лоіс. То бок я гэта не ўспрымаў як варыянт. Вось тут моя памылка была. Так, ну тады даследуем гэтую локацыю.
Тады ці ёсць магчымасць такога злоўжывання закінуць на одну гульню А 1000 дайсаў, выратаваўшы яе, потым перанесці гэтую 1000 на гульню Б, на яе дадасца 750 і зноў выратуе, затым перакінуць з Б на В і гэтак далей. Такую схему прыдумаў. Не памятаю, што гэта будзе мець больш сэнс, чым просто на кожную па 100. Не будзе яна мець больш сэнс, чым просто па 100 закінуць. Не, яно не безсэнсоўна. Не, гульню гэта выратуе. Калі сэнс быў тым, как гульню выратаваць, гэта, конечно, камбінацыя цікавая. Ось, але, ну, літаральна у цябе 1000 была, стала 750 пунктаў. Было 750 пунктаў, ад гэтага яшчэ мінус 25%. Ад лічбы гэтай яшчэ далей і гэтак далей, то бок ты кожны раз губляеш больш чым 100, каб выратаваць одну гульню. Прасцей просто 100 пунктаў закінуць. 100 гэта не так шмат. Як бы разлік на тое, што выратаваць выратуеце без праблем. Дальше што у нас адбываецца ўвогуле з гульнямі на вылет? Але план неблагі, так. Гульню ратуе. Галоўнае, што сваю працу робіць. Arknights Enfield у нас на першым месцы на вылет, 84 дней на не галасавалі. Blueprints у нас наступная 54 дні. Я так гляджу, так, самае бліжэйшае 42 дні таму Neighbors from Hell не галасавалі за яе. Я думаю, трэба падумаць. Ну, просто 42 дні ўжо даволі нізка, але давайте пакуль сачыць. Типу, давайте сачыць далей, таму што мне цікава, як гэта будзе працаваць. Зараз абмежаванне толькі на 5 гулень на вылет. То бок, калі спіс менш, ну, типу, калі спіс равен 5 гульням, то нічога не вылетае. Это адзінае абмежаванне зараз. То бок яно патэнцыйна можа быць увесь спіс, акрамя топ, ну там не топ-5, а самых недаўно нагаласаваных. Вось, я так разумею, наступная будзе From Dust. Тыпу, што Arknights і Blueprints выратуюць, думаеш? Не. Наступная будзе, зараз няма правіла па нізкім коштам, вось гэта каманда низ, і яна паказвае, што у якім парадку яно будзе вылетаць. Я прыбраў правіла на кошт. Вось, то бок зараз выключна ратуецца тым, што часам. Тыпу, яно толькі на час арыентуецца, ніякіх коштаў больш. Вось, мы тады прыбралі хвост з маленькіх, і вось зараз, калі мы поўнасцю прыбралі хвост з гулень, якія там больш за паўгады не галасавалі, зараз я проста вырашыў, што я не магу гэтыя два спісы аб'яднаць тады. Таму што тады, калі стартаваць па тым, які гэта будзе просто наш звычайны спіс. Тыпу, неважна, што она была даўжэй, толькі калі две гульні маюць аднолькавая колькасць пунктаў, толькі тады там будзе ператасоўка. Але сэнс выкідвання не ў тым. А ў тым, каб падтрымліваць, каб людзі працягвалі галасаваць за гульні, якія на вылет, і па 100 пунктаў накінуць, гэта не шмат, калі хочацца выратаваць. Ну вось. Вось, і такім чынам спіс будзе проста ў больш актуальным стане падтрымлівацца. Ну ось. Таму што я неяк паглядзеў, і яно рэальна трошкі застарывае ён у выніку. Падаецца, час больш важны аспект, чым колькасць. Раней было важна, просто раней быў вялікі выбар гулень на вылет. Тыпу, у нас гульні, якія па 2 гады не прасоўваліся, і ніхто іх не прасоўваў, і заставалася. І тады было важна, тыпу, у нас усе яны па 2 гады назад. Тыпу, якая розніца, якая з іх вылеціць раней. Ну, тыпу, важна было прыняць рашэнне, тыпу, спачатку мелкія гульні, за якія ніхто іх не прасоўвае. Вось, тыпу, з імі праблема. Вось, зараз спіс больш актуальны выглядае як рэальна, ну, праўда. Так. Мы ж скончылі яго. Blueprints яшчэ не дапройдзены. Галоўная сюжэтка як бы пройдзена, але таямніц там яшчэ засталося да халеры. Там дадатковага контенту, як вызначылася, мы ў Blueprints большую частку часу рабілі якраз таки дадатковы контент, мы маглі значна раней скончыць гульню. Я просто не пайшоў туды, куды патрэбна было, каб скончыць гульню. Я неправільна зразумеў гульню трошки спачатку. Ну, тыпу, як бы сюжэтку мы скончылі, так, это правда. Але, пазлаў там да халеры просто яшчэ. Мне тут не падабаецца, зусім не падабаецца, зусім. Штосьці гудзіць, штосьці нейкая fail thing, нейкая падшая рэч, штосьці
что каптерами як это close around at the edge of my senses. Той, што крадзецца на дзесьці на краю маіх пачуццёў, спрабуе пралезці да мяне. Сёння я бачыў блакітнае святло. Яно размаўляла са мной. Я разгарнуўся, каб сказаць майму сябру, але ён быў нічым іншым, каб іншым святлом. І калі потым я закрычаў, ён засмяяўся. І працягваў смяяцца смехам такім пустым і чорным, што я думаў, што мне канец. Я вельмі спадзяваўся, каб гэта быў канец. Ні халеры сабе у вас тут раскопкі весёлыя. Я ведаю, што гэта опа, заўважыў. Оп. Схаваныя дзверы. І тут можна залезці і па сутнасці абысці з іншага боку. О, каменьчык такі жа. О, і чалавек-сусед. Колькі вас усё адразу. Заўсёды ходзіць не туды, куды хоча гульня. Ну, гэта тактыка. Гэта тактыка паласмочыць усю гульню. Як жа ж яшчэ яе паласмочыць, правильно? Вы глядзіце ў захапленні на артефакт. Нягледзячы на тое, што ён зламаны і быў закінуты ўжо тысячы год, няма ніякай памылкі. Гэта тэхналогія вечна. Прыглядзеўшыся бліжэй, вы можете пабачыць, што нягледзячы на тое, што ён зламаны, ён не мёртвы. Это яго старажытная hunger. Яго старажытны голад кліча да цябе. Яму патрэбна крыніца. Пацягнуць руку і дакрануцца да рэліквія. Калі твои пальцы датыкаюцца да халоднага каменя, вы адчуваеце, як глыбіні вашы адчыняюцца. Вось яна, зноў сіла ў нас цячэ. І потым раптоўна электрычны... О, зноў полымя, электрычнасць, элементы. Ну-ка. О, і мы атрымалі рэцэпт, як рабіць маску шейпшифтера, якая нам як бы не патрэбна. А я магу маланкай ляснуць яго? Не? Я не дарагой ніяк? Так, яшчэ раз? Добра. Ну, рэцэпта на товар РС нам як бы не патрэбна. Мы і так можам... У нас ужо ёсць гэтая тэхналогія. Fireball. Нічога не буду тлумачыць, Fireball. Усё, открыли проход. Так. Взломать замок. Граната, якая отправляется Червоному принцу. Незнайомая броня. Фінес, якая пойдзе адразу на продаж. И фанул. И фанул. Такое адчуванне, што чалавек-сусед аддаляецца нават. Гэта як бы дзіўна гэта не гучала, але такое адчуванне, што яму больш глуха гучыць. Так, і вось мы выйшлі адсюль. А тут што у нас? Там яшчэ ўнізе нешта ёсць. О, мечник гэтых самых. Инквизитор. Ладно. Ключик. Ладно, это дзіўна, але гэта бескарысна. Рыбочак.
Карацей, у меня есть кринжовая гісторыя з дзяцінства. Вы пад гэта былі не гатовыя. Я сам не быў гатовы, але зараз вам будзе кринжовая гісторыя з майго дзяцінства. Карацей, маці неяк, ну, мы прыходзім на гэта самае. Ну, такая дзіцячы садочак, карацей, нейкі утреннік, нешта такое, не памятаю уже конкретно дэталі. І курыца? Так, курочка. Не, курочку не забираем. Вось, і прыходзім нейкі там утреннік, вось гэта ўсё. Я апрануты як грыбок, я поўнасцю ужыўся ў ролю грыбка. І калі ўсе дзеці пачынаюць танцаваць, я танцаваць не іду. Хаця мне падабалася танцаваць, ну, тыпу, зараз, можа, не, зусім не. Вось, але тады, тыпу, я не пайшоў. Стаяў у баку. І, карацей, маці такая, тыпу, чаго ты не ідзеш з усімі дзецьмі танцаваць? Я такі, ну, я ж грыбок, я же не танцуючы грыбок. Вось канец гісторыі. Ну, ось, типу, вельмі прынцыпова. Роль грибка не ў тым, каб танцаваць. Я ж не танцуючы грибок. Такая ось логіка. Ролевік просто прям маленькі. А, гэта надпісы, таблічкі гэтых самых яго народу. Зламаная. Тинт. О, вось яна. Табличка. Ну, таблет яна называется, по идее, табличка, але яна ніяка не таблет. Типу, надпись. Так. Класс, ну так, логичный грибок. Я ж не танцующий грибок. Я просто там грибы это поднял и узгадал эту историю. Азначана з усіх бакоў рунічнымі надпісамі вечных, але так, but they look like they were hacked into indecipherably with a cheese. Але такое адчуванне, што яны былі зроблены так малютка, што да немагчымасці увогуле прачытаць. Калі вашыя пальцы дакранаюцца па гэтым маленьким мутилейтед. Ну, карцей, з выцесаным рунам ваши вочы блішчаць. Раптоўна зачыняюцца па свайму жаданню. Вы бачыце нічога. Шырокую, глыбокую і пустую. Містик. Пацягнуцца да сваіх адчуванняў да ўсіх шасці. Вы адчуваеце, што нешта старажытнае назірае за вами, пераследуе вас. Назірае за вами, як ахоўнік у турме бы назіраў за вязнем. Wayward Ant, за падарожнічаем, за мурашом, які паўзе па цел кожухна. Па клетцы. Кладзі ў кішэню, ну паглядзім, колькі яна важыць. З глыбіні бясконцай, так, грубы розныя бываюць, некаторыя танцуючыя. Я тады быў малы і, можа быць, не разумеў канцэпта, што грыбы, ну, тыпу, грыбок, ён не танцуе. Я нават трошкі разумею сябе у той момант, тыпу, грыбы не танцуюць. Ёсць танцуючыя грыбкі, а ёсць грыбкі, а я грыбок. Я ж не танцуючы грыбок, правильно? Все логично. І ось, звычайны грыбок просто стаіць на месцы. Ён будзе стаяць. Ён грыбок. Так. Дзіўна знаёмы голас гучыць. З'яўляецца і кліча да цябе. Богабуджаны, Фейн. Ты адчуваеш зацікаўленасць унутры халоднага голаса, які звяртаецца да цябе. Акрамя інтарэсу, вы адчуваеце клыкі, голад і бясконцы апетыт, які ніводная істота не можа насыціць. Вы бачыце, як ваше жыццё праносіцца перад вашымі вачыма, кожны ўспамін мільгоча, як мошка на ліхтару. Зрок так, reaches the present moment. Ваш зрок дабіраецца да бягучага моманта і раздзяляецца ў некалькі ніцяў, за якімі немагчыма сачыць.
relax with the effort of trying to find ваші мозги болять з напруги, спробуючи протягувати сачить за як утримлювати розум, як это, інформацію, яка проходить скрозь кожне ваше потенціальне, вашу кожну потенціальну будучиню. Ви бачите ратування і знищення, і кожне адціння існування поміж імі. І раптовно усе скончується. Темра знову здимається, так же, як і не було у початку. Безконця темра і ви. Електричне відчування пробігає по ваших пальцях, і некое поле отштурховывая вас от таблички. Even after all these years. Після стільки стагодів яно усе ще активно. Now, Вау. if only I knew what the hell it was doing. Тільки каб я ведав, що воно робить. А, я не можу її з собою забрати. І пересунути я не можу. Добре, вона залишається тут. Бо портрет Олександра прийдеться викласти, каб покласти плиту. Ну, на жаль, її з собою не взяти. І вона тут залишається. Знову якась жінка, яка халіра його ведає. Не зрозуміло, не зрозуміло. Так, это можно на продаж одразу. Опаньки. Палочка. З одним інтелекта і плюс 7 крита, плюс ще 2 статуса, і на поверхні одразу становится полумем. 100% шанс запалить поверхню. Возьмем себе. В сенсі не будем пронать, а просто возьмем с собой. Будем броню вечных робить? Може хотелось бы. Так, Джонни Гранадира. Не, но навыка не дало. Яшчэ одна табличка. Давайте вось гэтую штуку поглядим. Гэта хрень нам патрэбна да броні. Што там да броні ўвогуле патрэбна яшчэ раз? Просто я хотел бы яе зрабіць, каб просто ведаць, што яна робіць. Артефакт вечных патрэбны. І пліта вось гэтая. І мне не хапае артефакта. Добра. Без плиты? Не-не-не, гэта плейт, ёсць табличка плейт. У сэнсе ёсць таблет, а ёсць плейт, гэта плита. Ну, типу, плейт мы ўзялі. Ну, як яна такая плоская хрень. Вось, яна патрэбна. Патрэбны любы артефакт старажытных. Толькі у нас ніводнага няма. Мы зараз таблет яшчэ адзін читаем. Вы пробегаете пальцами... Ваши пальцы такие горячие, что адчуванне, што яны плавятся. Энергия в пачуваннях падарожнічае паміж табличкой и вашей рукою. Передаючы веды напрямую ваш розум, калі вы читаете вашими пальцами. Глядзячы на табличку, вы адчуваеце, як словы, напісаныя, выцісаныя на ёй, трапляюць прям, ну, до вас. Адзін павінны ўзнесціся. Вы адчуваеце сувязь, якая пульсуе ад камяня. Сувязь расцягваецца праз тысячагоддзі. Вы нічога не чуеце, але вы можете адчуць крыкі, пачуць крыкі. Пасля гэтага ваши пальцы замярзаюць. Раптоўна вы просто чалавек, які стаіць у пячоры, які трымаецца за каменную табличку, быццам бы гэта адзінае, што можа вас выратаваць. Дамініраванне розуму. Новая здольнасць. Dominate mind. А дзе яна? А, вось яна. Яна ў прызыванні. Угу. Окей. У нас просто нікога з гэтай магіі няма ўвогуле. А што калі у нас іншыя патыркаюць гэтай таблічкі? Давайте Лоис. Докрануцца. Тое ж самае, тое ж самае.
You understand that the runes are ancient Вы разумееце, што руны старажытныя равілонскі, самая старажытная вядомая мова. Вы адчуваеце фрагменты пад вашымі пальцамі. Анлезру. Это якраз такі адзін можа ўзнесціся. Вы не ведаеце як, але вы разумееце значэнне гэтых словаў самімі сабою. Адзін павінен узнесціцца. І ўсё. Окей. А з гэтай? The unusual tablet is marked on as your fingertips trace these mutilated. You sense from within. You see your life flash before you. Your brain aches, and all of a sudden, an electric feeling pulses in your. То ж самае, аднолькава. Неважна, які персонаж. Тады толькі гэтая хрень у цэнтры застаецца у пакоя. І пацучок. Пацучок, дзе ты? Ну, пацучок. Паразмаўляць з пацучком. The little rat squeaks up at you inquisitively, beady little eyes full of something approximating intelligence. Are you a poet? Ты паэт? Do you know it? Ты ведаеш? Do I show it? Мне паказаць табе? I write a rhyme in my spare time. Я пишу рифму у мой вольны час. Яно аб тушцы, I need a word. але мне патрэбна слово. Так. It's about the bird. Say his head is furred. Nerd. Heart stirred. Just absurd. Leave without the word. Усе ў рифму. Ось гэта. He eyes you shrewdly, then sniffs with judgment. Ацэньвай нашу рифму. Not what I was looking for. Не тое, што я шукаў. I'll bid you good day, bore. Блін, неудалую йому рифму далі. Ну, не подобається йому. А можна йому ще раз рифму пропонувати? The little rat squeaks. Are you a poet? I write a rhyme. He eyes you shrewdly. Not what I was looking. Не тое, що я шукав. Ой, не тое. The little rat. Are you a poet? Что I ему? write a rhyme in Это абсурд. Eyes you not what I was looking. Блін. Я ждаю йому правильну рифму. Пацучок, у мене рифма для тебе I есть. write a rhyme in my spare time. It's about a bird. But I need a word. Що, неужели правильного варіанту нема? Альбо залоїсь потрібно. Are you a I write a rhyme in He eyes you. not what Ні, знову не підходить. The little rat. Пацучок, я шукаю I write a рифму. rhyme. He eyes you. Not what I Блін, ні в одна рифма не підходить. Не, ну може бути, коли б я за Лоїс мав би здольність розмовляти з живелками, можна було б за її поспробувати. Вона просто не може. По-моєму. Ну-ка, Лоїс, іди порозмовляй з пацучком. Де ти? Пацучок. Ось он. Апошняе гэта сысці без слова і ты просто ходзіш. Не, просто пішчыць, карацей. Не, Лоїс не разумее. Тебе не перамагчы ў гэтай гульні, ну. Не падабаецца яму. Бачце, паэт, які круты. Пацучковый. Recognize the design. Вы пазнаеце дызайн, падзістал з вашай эры. Зараз пустые. Something powerful. Ён раней трымаў нешта магутнае. Это было месца, на якім размяшчаўся Аэтеран, пакуль ён быў torn free and born away. Хто бы гэта ні быў. If this is what Dallas was looking for, Калі гэта тое, што Даліс шукала, тады яна ўжо забрала свой прыз. Where the Magisters found the Aetheran. Аэтеран уже забраны. Што бы гэта ні было, блін, я не ведаю, што такое Аэтеран. Тады атрымліваецца, мы гэтую ніжнюю частку полностью закрылі ўжо, і мы можам спакойна ісці далей. Ну, вось гэтае месца яшчэ пераправерыць. Это, по-моему, я уже ходил сюда. Так, я ходил. Идем далей. Потому что нам достается в рудниках вось гэтая частка и далей кудысьці ў храм нейкі. Magisters. What are they up to? Яшчэ магістры. Белы магістр. О, яны захапілі членаў культа чорнага гэтага самага кольца.
Рыцар магістр. Збройний монах. Пошукна, якая пачвара. Гэта чалавек. Nothing yet, madam. Жесть. Black Ring captive you executed was the only one who knew how you operated. He was a saboteur and paid the price. Do you want to meet the same end as he did? Добре. Коли вони там розбираються. Я тут розне обшукаю. Дизайни нові. Стяну я не буду сам вижидаючи вибухну. Ну, розбить там шмат бочок. Потрібна виключно візуальна рифма. Bird layered. Не, на жаль, там усе не те, що читається. Рапуха гадюкінг. Ну, там відбувається, наприклад, реальна рапуха гадюкінг. Одночасовий. Тобок, Чорне кольцо було тут, і потім прийшли магістри наверх. Давайте спустимося, да їх порозмовляємо. The Magister looks you up and down with utter dismay. Магістр оглядає тебе з незадовольненням. Not be here. Ти не повинен бути тут. Розум. Мы были отправлены магистрами на поверхні і отправлены сюди, щоб допомогти їм. Не The трималося. Magister's hand reaches back for her weapon. І натягнеться за свою зброю. Ну, добре. Ну, в принципі, я кажу, магістр нам не то, як сябры. Я не вельмі за гэта пераймаюся. Так, фізичная броня. Я не ведаю толку у вычварэнствах. Ну. А что там за искры летять? Жесть. Божухна яму за скуру. Божухна, гэта ўся хрень, вось гэты шалом у яго за скуру головы прычэплены. Божухна. Лютая хрень. Так. А могу? Давайте захопим контроль. Ну, в сенсе, совесть наладим. Оп. Совесть наладжена. И... Давайте физичную броню. Подаем себе. Так, лось досталось трошки. Может быть, и варто было их всех покинуть сверху, и потом только... Ну ладно. Оп. И наверх. И отсюда я могу настреливать. Белый магистр. Оп. Раз. Два. Часом я боюсь новые гульниларии, но... Так, мне подается, они там полный просто развал пойдут. Так, двух опрокинули. Цудовно. Магичная броня пошла. И давайте... Я могу нечем могутным таким сверху. Во, по ему сим. Оп, цудовно. Это шаковали. О, там еще один есть. Не заважу. И то будет шмат, это проблема. Ау. Угу. Так, я сюда фаерболом. Оп. А то что они такие отпочивают? Рикошет у нас есть? Рикошет есть. Цудовно. Есть. Раз. Я ждаю просто позбавиться от магістра, але я вось у першую чергу. І потім поглядім. Цікаво, до речі, що у першій частці ми гуляємо хоча і на боку магістрів, але вони тоді ще не були такими садюками. Ну, так, так. Тільки там нейкая так паўнейтральная, типу, і просто, ну, магістры супрацоўнічаем реально. Ну, по сутнасці, магіі крыніцы реально праблема. І мы з боку гледжання магаў, ну, типу, што магіі крыніцы, ну, праблема, так, там шалёна нейкія. Вось гэта ўсё.
Давайте гранатами их закидывать еще. Оп, асляпілі. Цудоўна. Яшчэ... Вось гэта... Граната вогненного шторму. Каб не мерзли, ну, насамрэч. А то я бачу, что подмерзают. Так, далей. Я возьму... Давайте массовое ухиление на усіх. Ёсць. Потому что зараз мы крыніцу можем здобывать реально на ходу. Регенерация Лоис. И я хотел бы укусом забрать... Так, это узброенный монах. Неправильная цель. А чему неправильная цель? У магистров нема крыніцы? Окей. Ладно. Это не то, что я чакал. Наткнение на усіх тады. Ладно, нехай просто патрымаецца ход. Першая дапамога я на себе полячила. Але яны сляпыя зараз, яны не бачаць мяне, яны не могуць просто так узяць ды атакаваць. Блин, яна памянялася месцамі. А як? Яна ж аслепла. Я что, просто так ослепление вешал? Они отшмурили? Вся атака на Фейна, але не атрымалась, потому что ухиленне. Усе зараз маюць шмат ухиленняў. Ау! Просто вынесли Фейна моего. Так. Поднять. О, не Фейна, Ифана моего. Так, Ифан, подымайся. Раз. И мне не хопить на оборону его, так. Так, мне няма чым яго абараніць. Браню тады на Ифана, потому что інакше яму кап здам. Так, это ёсць. Блин, яны позабіваюць іх, так? Но все равно яго заб'е. Не? Я не буду атаковать? Цудоўна. Бок магістраў можна зразумець. Тут не ўсе прям дрэнныя, але ёсць і выбітныя, якія стараюць сорсераў і якіх пачвар. Ну... Не, ну типу, зноў жа, мы зараз глядзім з адэкватнымі мы пакуль не ў канфлікце. Ну, типу, і з боку гледжання нашага, як крыніца, типу, якая нам розніца? Для нас няма добрых магістраў. Любы магістр для нас патэнцыйная пагроза. Так, асляплення. І магічную броню на Ифана яшчэ. Нам просто няма яму што яшчэ накінуць. Абсолютно. Так, і можна атэлепартаваць гэтага белага магістра вось туды ў полымя. Оп. Всё, пачувай там. Блин, выбіванне крыві лечыцца зараз. И клетка с костей. Блин. Пробиваться и пробиваться еще. Так, вось. Можно трошки подлечиться. Раз. Потым мы можем... Блин, альбо спробовать добить. Насамрэч, давайте вот так. Раз. -1. Так. Па-па-па-па-пам. Это благословление и просто баночку со здоровьем. Наверх. И все. Переживем. На себе были магистры, якія хотели выратаваць людей з-пад гэтых экспериментаў, але яны для ордена здраднікі. Ну, типу, ёсць. Я просто, ну, так, орден максимально зараз вар'яцкі. Типу, там увогуле без пытанняў. Просто што, калі 10 магістры засталіся, типу, ну, орден же штука вялікая, так? Калі 10 засталіся, якія, типу, реально просто, ну, занятыя ратаваннем як бы сусвета,
то для нас магістр у першу чергу вораг, а потым ужо можа быць сябра, калі ён блін, я зафейліў. Трэба было якраз таки на сябе абарону ад смерці кідаць. Дзе баначкі на атруту? Мне ж павінны яшчэ быць. О, вось гэта можна ифану отправить. Дзе баначка на атруту была? Чаму я не бачу? Не можа быць такого, каб я не зрабіў, каб мне іх не было ўвогуле. Просто калі такая справа, давайте прикидываться мертвым тады. Дзе моё прикидывание мертвым? Дзе ўсе мои здольнасці-то, ё-моё? Вось она. Во. Я 10 продёбал. Ну? Прикинуться мертвым. Оп. А, давайте атруту спачатку. На ўсіх ворагаў вакол. Я ж нікога больш не нашкодзіў, так? Цудоўна, і прикидываемся мертвым. Я памятаю за ифана, што можна есці, у яго не хапіла пунктаў ходу, каб гэта я мог гэта зрабіць. Я кожны ход за іх гляджу паблізу трупаў. Далёка не заўсёды яны ёсць. Далёка не заўсёды. Ау. Блин, пробивается сквозь броню. Вось зараз можна. Просто она патрабуе 2 пункты дзеяння. І у мяне тады стрэл забіў чэла, але мне не хапіла пахадзіць яшчэ. Ну, тыпу, забраць. Вось. Цудоўна. Пам-пам-пам. І ўсё, 1 стрэл. Наколькі яна паляпшае? На 15. А ён стакуецца, дарэчы, ці не? Так. Это монах. Давайте проворот. Ён же толькі па ворагах, ён толькі па ворагах. Цудоўна. Цудоўна. Нанесли нормальне пашкоджанне. Эй, куды мне чырвонага прынца мне телепортавала, а? Так, мінус гэта. Раз. І твой далёка прытрымаем. Так, давайте магічную броню. Оп. Ёсць. Конец. Цудоўна, што яна не можа нормально. Яна тут забралася, не можа нормально страляць. Таму што гэта самы моцны вораг зараз. Ну, там наверх стаіць. Давайте. Кудысь дзіўна праменне гэта паляцеў, ну ладно. Падпаліў гэтага чэла, цудоўна. Блин, чаму я Living on the Edge, Death Wish? Давайте, хто? Ну, Ифан, ён у яго 100% здоров'я. Это ўсё просто ідзе. Давайте Лоис, няхай сіла расце. Потому что я хутчэй ўсё атакаваць буду. Не буду я атакаваць? Чаму я не буду атакаваць? Так, ладно, давайте белого магистра гэтага. Раз. И 2. Есть. Ой, ну скотчем. Божукна, божукна. Ты Лойс такой ж. Не, ты не Лойс такой ж. Вы же, блин. Дрена предказал. Вы же холера. Так. Я бы кинул шчыт, каб дабіць яе. Хаця ў яе 20 здароўя. Зараз. Так, не, гэта фізічную броню толькі заб'е. Кінем шчыт у яе, каб дакладна дабіць. А то яна яшчэ адлячыцца можа. Я так. Цудоўна. Яе Лоис могуць забіць. Давайте ухіленне на Лоис.
я вось неяк так магу атакаваць, каб не зачапіць сваіх. Ёсць, шакавалі. І ўсё. Правильно? Правильно. Усё. Кайласка, не забей. Нікога. Паждан нікога просто. Ау. Так, павучок. Ты можешь наверх выкопаться, не? Ладно, павучка сабе на дапамогу веду. Яны просто таксама не дурні, каля павука труп... блин, позна. Ну, не, вось тут труп ёсць. Нормально. Я паспяшаўся зараз. Так. Трэба нешта з тым зверху рабіць. Так, каго з большай верагоднасцю будуць атакаваць? Мне падаецца Ифана. Вось. Сопротивление смерти. И поскорение мужа. А божик на 3 атаки провел. Это было бы болюче, добре, что не у меня трапило. Минус 1 монах. Ці варта мне заскочить можно наверх, наоборот, до того чела. Давайте наверх. Оп. Опаньки. Чудовно. Это уже никуда не походить. Мы его будем контролировать без конца. Ау. Ифан оборонены от смерти. І ось зараз було б файно Ифану кинуть якраз таки поліпшення ад так самого. Божукна. Слово. Карацей, каб башкоджені росли. Ну, правда, яно у кулдауні вже там на 5 ходов. Там хрен було зрозуміти, кого будуть атакувати наступним. Так, гэтага заморозили. І цудовно. Конец хода. Павучок не може викопатися, правильно? І павучку залишилося 2 ходи. Блін, ні, та павучок просто чекає. Нехай не буде їсти трупи. На мені ще спотребиться. Так. І я накладу совість гэтую. Есть. Конец. Нормально. Я пропустил ход. А мы тут зробім рывок. Это чел ад нас уже просто чырвонага прынца вельмі складана зайсці, калі ты уже згубіў фізічную броню. Так, па-па-па-па-пам. Маланка, я могу дотягнуться? Не могу. Давайте за одно деяние поднимемся наверх. Пум. Есть. І ахалоджванне яшчэ вось гэтаму чалу ўнізе. Усё. Павук? А, тут у цябе ёсць вораг яшчэ. Ты дакладна ж. Я тады прадзябаў ход за паука вельмі моцна. Можна было скарыстацца гэтым. Усё, здаўся один вораг, правильно? Правильно. Які ў стане просто бясконцым. Не пашчасціла яму. Есть. О, все, вся команда ў зборы. Нешта па чуваннях уже 10 блізка до конца стрима, але гэта неправда далёка. Я такі нават здзівіўся, што зараз толькі 12. Так. Книга. Так. Нотатки на аўтаматызацыю стварэння бочак з паліва, з масла, ну, з нафтай. Адзінае, што выратуе маё жыццё, гэта ведай, што тое, што гэты орден, гэтыя марыянеткі ордэны не маюць
Пакуль што. Як мінімум, я спадзяюся. Так, перезапуск машыны. Эмбер, Сафір, Эмералд. І таксама малюнак Гарнета унізе азначаны вялікім чырвоным Yes, I X. know what I need to do now. Ember, Sapphire, Emerald. Ember, Sapphire, Emerald. То гэта ўсё аўтаматычная, карацей, штука для стварэння. A barrel filling machine for the oil, I believe. Штука, якая запаўняе... О! Мантыя магістра. Інтэлект, канстытуцыя... Блін. Як бы яна там не выглядала, але у мяне трошки лепей. Хоць і па брані яна... Магічная браня амаль у 2 разы лепей. Але сам факт той, што дае моя бегучая, дае 3 інтэлекта і 1 арытургія, гэта прям вялікая розніца. А, не, пачакайце-ка, Лоіс яна можа падысці. Я нешта не падумаў, што у нас Лоіс яшчэ магіяй валодае. Так, дзе там яна? Дзе? Аэратургія, так, гэта лепей, чым у Лоіс. Лепей Лоіса даць. Ось, усё, у Лоіс мантыя магістра. Яна не падобна на мантую магістра, шчыра, як паглядзець. З пазітыўнага можна уставіць туды яшчэ вось руны. Так, ачышчэнне ран. Mask Lens Wounds. Палячы сябе і людзей вакол вас. Стварае ваду пад кожным, здымае некраполамі, паланне, атруту. Так. Цудоўна. І 379 здароўя. Ачмурэнна. Я так і пакінуў. Толькі выглядае яна як не свая. Типа прям дзіўна. Добра. Так, эсенція. Давайте заберем гэта, няхай. Гісторыя сям'і багоў. Яны яшчэ былі маладыя, калі кожны з іх вырашыў, што кожны з іх... Што там? Хто там? Блин, супакойся. Пожухна. Не можа стаць просто на спакойнае месца. Так. Яны 7 багоў яшчэ былі маладымі, калі яны вырашылі, што кожны з іх павінен мець сваю расу, якую яны будуць весці скрозь бясконцы поток часу. І так і здарылася, што Ралік, найбольш сам магутны з багоў, стаў патронам людзей. Дуна стварыў дворфаў, падобных на сябе, і нават жыў з імі ў пячорах гор. Цір Цэнделіус, паэт, пайшоў у лясы і стварыў эльфаў. Ён блаславіў іх з амаль бессмяротнасцю і мудрасцю. Богиня рептилий Зорл Стиса ждала командовать расой ваяроу и створила ящуров. Так. Бог Врогер, вядомы за свою брутальнасць і жорсткасць, стварыў оркаў і захапіў, зрабіў іх рабамі больш чым на 300 год перад тым, як ён пакінуў Ревелон. Ксантэса, богиня смеха, там Мирс, я не памятаю, что это такое, ждала разумную расу, якая разбираецца ў магіі вакол яе. Яна стварыла імпаў, якія былі таленавымі магамі і інжынерамі. Богиня Амадія і была аутсайдерам і ждала жыць у адзінку. Прайшлі стагоддзі і 6 раз распаўсюдзіліся па кантыненту. Адзін дзень Амадыя так,
Амаріс Деліанс, не упомню, ну я так разумею, з муткі з чараўніком, нарадзілі 7 паўбагоў. Яна дала свайму каханаму бессмяротнасць і вырашыла, што будзе з'яўляцца патронам як маці чараўнікоў. Аднак чараўнікі не лічацца асобнай расай. Іх заўсёды былі, але іх заўсёды была свая багіня, якой яны могуць пакланяцца. Это не мы каханай Амадзі? Не можа быць такога? Так. Давайте заберем. Это еще кинем. Не потребно. Скрутки, розные. Нам же ж кожны контейнер потрібно проверить. У нас же есть такая штука, як Lucky Charm, а это значит, что кожный раз, когда мы открываем контейнер, у нас есть вероятность на додатковый лут. И это не просто абы што нейкая, а прям реально броня на наш уровень, якая может быть лепей, чем наша, якая апранута зараз. Таму реально кожны контейнер... Блин, это перебор. Назад выклей. Выкладывай. Ось апошні контейнеры, які я бачу тут поблизу. Там бочки яшчэ натырканыя. Мне пэўную колькасць іх сабраць патрэбна ці што? Потому что там бачна, што яно жадае, каб мы просто яно выбухнуло. 1614. Давайте бочки просто донесем. Так. Oil barrels? Not a careful excavation, it seems. Мне падаецца, чырвоны прынц занадта далей іх кіне. Так, чырвонаму прынцу ўвогуле пофіг, ён прям кіне і кіне. Уі! Усё. Чырвонаму прынцу не праблема. О, вось тут яшчэ можна паглядзець. Один контейнер пропусціў. Эх, адзінае гэтае масла перашкаджае хадзіць. Давайте, можа, з ваду з яго зробім. Вось. Дожджик. Каб хадзіць было прасцей. Во. Уже лепей. Добра, не знайшоў нічога. Так, і зараз напоўніць, так? Дзесьці з глыбіні машыны прыходзіць нерэгулярны клацаючы гук, а потым невялічкі гаргл, ду-ду-ду, такое, тыпу. Па выглядзе яна не працуе. Так, кніжка што кажа? Не, так, дзе там кніга, якая тлумачыць, як гэта працуе? Эмбер, Сапфір, Эмералд. Так, Сапфір, я не памятаю якого колеру. Эмбер гэта чырвоны. Чырвоны. Усё, я зламаў яе. Блин. Хотел спытаць, хто стварыў пацучкоў, і ў мяне зваліўся Twitch. Пяты Twitch. Я ўсё яшчэ спадзяюся, што ў новым Divinity будуць оркі з DOS 1, але а не чалавекаабразныя з ікламі, як у трэйлера. Сапфір сіні, дзякуй вялікі. Ну, паглядзім. Тыпу, няма такога, што прям мы ведаем. Таму што оркі, па-моему, прям здаравенна нейкая была ў першай частцы. А чаму чырвоны тады сказаны?
Я знайшов кубик? Ні, я зламав просто машинку. Так. А чому там порядок тут переработано? Читаем. Эмбер, Сафир, Эмералд. Это червоные, блакитные, зеленые, так? Процесс перезапуска машины. Deep within the inner workings of the machine comes an irregular clanking sound, then a weak gurgle. Inoperable, it seems. Але яно не працює. From somewhere deep within the inner workings of the machine comes the machine churns into life. Gears rotate О, and pivot отрималося. in space. From somewhere within its metal heart, it settles into a slow metallic Усё, жоўты спрацаваў, якога не было ў спісе. Ён адрамантавалася. Добра. І зараз мы ў гэтым парадку. Так, я захаваюся. Чырвоны. There's a sudden shriek of grinding. Не. А чаму чырвоны неправільны, калі першы эмбер? Бурштын жоўты ці аранжавы? Ён не red. Усё, зразумеў. Просто ён не бурштын, ён эмбер у сэнсе колер. Хаця так, ты ўсё роўно маеш. Ёсць проста эмбер праз A, а ёсць эмбер праз E. І гэта две розныя рэчы. Таму што эмбер гэта праз Е гэта вугалёк, а эмбер праз А гэта самае бурштын. Гэта две розныя рэчы. А я зараз хутенька ў чат напишу, як яно розніца. Эмбер і эмбер. Вось. Першае гэта бурштын, другое гэта вугалёк. Так, добра, калі тады жоўтыя, потым блакітныя. Churns into life. It settles Добра, into a slow і metallic зялёна. The machine churns into life. Gears rotate and На слых быў бурштын. Я шчыра не ўпэўнены, які вымаўляецца, якая розніца. Просто звычайна гэта з кантэксту зразумела, калі размаўляеш. The machine rattles, grinds, and hisses for a protract, then settles down into a steady mechanical thrum. Усё, перазапуск машыны атрымалася, яна працуе. І можам у яе бочкі. Бясконцая машына бочак. Сапраўды, яна так працуе. Я магу проста пакласці туды бочку, і мне будзе на выхадзе яшчэ адна бочка, толькі запоўненая. Дзе яна? Я не бачу ні халера. Вельмі незручныя менюшкі, блин. Вось што, не гледзячы на тое, што нават, я скажу, нават Baldur's Gate незручныя па менюшках. Типу, конечно, ўжо зараз палепей. Ну, Baldur's Gate дакладна лепей, чым гэтыя менюшкі, але менюшкі ў Larianаў штосьці з гэтым трэба рабіць, таму што гэта ненармальна. Я толькі што паклаў сабе ў інвентар бочку. Дзе яна? Дзе яна? Як яна выглядае хаця бы? Вось яна так выглядае. Barrel empty. Так. Я іду сюды. А, вось яна ў самым пачатку. Яна проста ўсё аднолькава нахрен выглядае. А чаму я не магу? Опа. А, вось усё. Комбайн. Опанькі. Судоно. На зямлю. Чырвоны прынц, пайшлі. Нясі. Ён можа кідаць проста туды-сюды. Так нават у Baldur's Gate 3 яны не зафіксавалі гэта, хіба што пошук па словах дадалі, і на тым дзякуй. Пошук па словах гэта ратуючая штука. Яна ўсё роўна херня, але, блин, гэта прям праблема. Пры пераносе акруглення жу не забываецца. Так, акрамя аднаго выпадка, калі яно менш за 10. Калі яно менш за 10, то акругленне ўверх адбываецца. Пры пераносе, гэта самае, пры
Так, ось. Округляння до десятых йде. То бок, ну, до десяток, то бок, коли ти 1000, наприклад, перекидуєш, то воно буде спокійно 750. Але коли ти 100 переносиш, то це буде 70 і 30. У меня не бывает бардаку інвентаря, я все по торбочкам подписанным распала. Мне терпливости просто ніякої не хопить. Так робить. Просто мне раздражняє сам факт, що коли я починаю лізти у інвентар і колупатися у ім, коли я ведаю, що там есть, і я ждаю просто скористати штуку з інвентара, мне напруживає колупатися у ім. Давайте, фаербол. Это все, і стена. А! Хопить. Хопить. Вибухнуло раз і хопить. Так, стена по краху. Оп. Все. Нормально. Это звичайне полум'я, оно пройде. Сколько минимально можно перенести? Не обмежала. Ну, я не ведаю. По-моему, 100 есть максимальное. По-моему. Мегаподдержки, по-моему, я додавав нейке обмежування. Я можу поглядіти. Давай, і коли тобі цікаво, давай я погляджу, то бо не хочеться, я розумію, ризикувати своїми пунктиками. Пам. Пам, перенос. Па-па-па-па-пам. Неправильные форматы проверки. Нельзя вот ту ж гульню перемещать. Неправильный номер. Неправильный номер. Меньше за 100 нельзя. Минимальная колькость за перемещение 100 дайсов. Ось, 100 это минимум. Коли так атрымаецца, што... Ну, менш за 10 гэта важна, калі пры размеркаванні адбываецца. Чаму яна жоўтая? Оу. Вау. Мы ў нейкі храм залезлі, прям старажытны. Добра, зараз будзем даследаваць. Гэта самае, просто гэты механізм быў забраны з нашага пераразмеркавання, калі гульня вылятае. Калі гульня вылятае, яна пункты, дзе не проста іх губляюцца, яны пераразмяркоўваюцца па іншых гульнях. Спачатку, ну, тыпу, у людзей, у якіх ёсць іншыя гульні, ім перасоўваюцца на іх іншыя гульні з акругленнем. Ну, размяркоўваюцца роўна. Але калі гульні няма, то тады ўсе пункты ідуць на выпадковую гульню проста са спіса. Ну, типу, калі у чалавека больш не сталося ніякіх гулень. Ну, вось. Такая штука, прыкладна. Мне здаецца, Baldur's Gate 3 торбы інтэлектуальныя ёсць. Па тыпу, ёсць торба для ключоў, і туды складаюцца ўсе ключы, але толькі калі персанаж з гэтай торбай той ключ бярэ. Вось типу такога. Так. Тут просто некаторыя механікі, яны зроблены пад мультиплеер, але ў той жа момант пад сінглплеер месцамі прям незручна. Ну, крацей, так. Чаму яны ўсе такія? Ваши крокі становяцца цяжкім рытмам, быццам бы як кірка, якая б'е ў камень. Десятак кірак, якія працуюць ва унісон. Мае рукі адчуваюцца пустымі. Чаму няма кіркі, каб далучыцца да каманды? Абожкна. Роўны рытм кірак гэта самае знікае ў гуле. Нас спрабуе паглынуць ўспамін. Так, перакананне памяццю спрабаваць, ну, это сопротивляцца ўспаміну. Атрымліваецца. Полымя вакол цябе падымаецца ў інтэнсіўнасці і трапляе ў лютасць. Але гэтае прадбачанне не можа табе нашкодзіць. Голас полымя. Твоя воля моцная. Я апладырую гэтаму. Але я буду знаходзіць цябе зноў і зноў. Я магу даць табе магутнасць па-за межамі параўнання. Землі без імені. Знайдзі меткі пакланяльнікаў смокам. Сімбаль матэрыялізуецца над вамі. Страла агню. Страла зробленая з агню.
but a cold presence lingers nearby. Голос і прадбачанне знікаюць, але холодная прысутнасць знаходзіцца паблізу. Небачны позірк за вами назірае. Вось яна стрэлка гэтая. Дарэчы, што я забыўся, гэта мы ж тут паўсюль бегалі, але тут целы могуць быць. З кімсьці паразмаўляць-то. Не, цела алхіміка нават няма. Просто можно было вернуться, блин, может быть, в ту залю. Давайте в ту залю сбегаем. Просто по приколдесу. Калісто, то у ранній пропонованій мною схемі сапраўды няма сенсу, бо нават без уліку акруглення 1000 можна так толькі 8 гульень перавесці, але калі 10, то ўжо пра 16. Угу. Опанькі. О, з гэтым магістрам можна паразмаўляць. Грэмарі, якога мы забілі. Так, для ключоў, для зёлак. Я яшчэ мод ставіў на спецыялізаваныя кантэйнеры Bags of Bags, падаецца. А, і для харчэй таксама, яшчэ асобна. Ну, харчэй самі складваюць, там у гульні ўбудаваны нейкі быў. The Magister stares at you with baleful eyes. One by one, he points at the dead Voidwoken, the dead Magisters, the dead Silent One. Ён спачатку скрыжаваў рукі на грудзі і глядзіць на цябе. Адзін за аднім ён паказвае на пачоры бездані, мёртвых магістраў і маўклівых назіральнікаў, а потым паказвае на цябе. Прыйдзе і твой канец, маг крыніцы. Так же самае, як ён прыйшоў для іх і для мяне. Вредман кіраваў гэтым раскопкамі правільна. Хутка далі скарыстае Аэтеран на цябе. І ты потым не будзеш ужо магам крыніцы. Спробуй паразмаўляць з ім. Аэтеран, аб чым ён кажа? Ён нічога не кажа. Я нічога не кажу, толькі скрыўляе свае вусныя, як ён рэхам паказвае на мёртвых. Паказвае на мёртвых, потым зноў на цябе. Добра, цікавая інфармацыя. О, яшчэ хтосьці. Дух сенсата чорнага гэтага самага кола. Успамін духа у яго вар'яцтве танцуе ў вашым розуме. Вы сенсат, глухі і маўклівыя, але маеце незвычайную здольнасць. Далекс шукае вас і вядзе вас у цемру. Калі павязка спадае, Далес загадвае табе знайсці і вызваліць сакрэтную моц. Вы закрываеце свае вочы і вы адчуваеце прысутнасць схаванай праўды. Вы паказваеце на яе і адчыняеце свае вочы. Вы паказваеце на Далес. Молат патрабуе цябе, спакойна патрабуе паспрабаваць зноў, і потым робіць зноў крок у цемру. Вы закрываеце вочы зноў. Зараз гэтае сховішча спявае табе. Вы падзымаеце сваю руку да яго, і яно адкрываецца да вашых дотыкаў. Са сховішча вы дастаеце меч. Ён не мае вагі, але ён адчуваецца вельмі магутным. Больш магутным, чым нават сама Далес. Але крохкі. Рука кладзецца на ваше плячо. Лязо пераразае вам горла, цячэ кроў. Далес шэпча добрая дзяўчо. І потым усё раптоўна становіцца цёмным. Вось такая вось хрэнацень. Яна забрала адсюль нейкі гэта самае атрымліваецца. Меч, я так разумею. Давайте пробежимся вось тут яшчэ апошні і побежим назад. Просто я забыў, што можна. Мой любимый тип модул за апошні так. Мне падабаецца, што ў Baldur's Gate 3 труп можа адмовіцца размаўляць сваім забойцам па крыжанкі. Так,
Так, ёсць такое. І гэта частка заклёнаў некраманты, тыпу, дух можа не проста прыйсці. Ну, тыпу, у Baldur's Gate 3 гэта проста зроблена, каб не апісваць пад кожнага, але тэарэтычна, тыпу, дух можа проста не вярнуцца. У мяне, ну, у ўсіх заклёнах некраманты ў ДНД, там ёсць такая гаворка, што, па сутнасці, даём вырашае, ці збіраецца дух назад, ці не. Чакайце-ка. Дух канарэйкі. What would they listen? А чаму канарэйка, калі гэта курыца? Я спрабавала іх папярэдзіць, чаму яны не слухалі? Canary. Я не канарэйка. Bad news when I see it. Але я дакладна разумею, што нешта дрэнна адбываецца, калі я гэта пабачу. What do I get? І што я за гэта атрымала? Мёртвая ў клетцы. Такая, это не заўважылі. Не заўважылі, што гэта не канарэйка, гэта курыца. Маска Фейна ратуе. Маска Фейна... дакладна, так, я памятаю. То бок у Baldur's Gate ты просто змяняеш знешні выгляд. Яна там працуе, так, яна ж змяняе дакладна расу яшчэ. У любы заклён, насамрэч, які змяняе знешні выгляд, ён дазваляе падмануць. Так, можна падмануць трупы. Так. Это можна заклёнамі змены вобліку таксама рабіць. Можна скрасці штосьці, спаліцца на чымсьці са змененым воблікам, потым прыйсці з іншым сваім воблікам, і гэта будзе ўлічвацца гульнёй Baldur's Gate 3, даволі прапрацаваная гэта сістэма, але таксама не... Ну, я не вельмі люблю карыстацца. Дух белага магістра. The spirit of a white magister scowls at your Get away from me, sorcerer. Раді мяне, так. Што тут адбываецца? Nothing out of me. Ты нічога не даведаешся, нічога. Скажи, што калі яна нам скажа, што яна ведае, мы добра яе пахаваем. spirit shoots you a venomous look. І яна таксічна глядзіць назад, і не вельмі падабаецца. Добра, мы тады паглынем твой дух, калі ты адмовішся. What? No, Што? Не, пачакай, я табе скажу. we had orders to bring down the wall. У нас быў загад разрушыць сцяну, яны ждалі штосьці знайсці за ёю. All I know. Усё, што я ведаю. Так. Добра, можам ісці. Маска Фейна з бясплатных падарункаў самая карысная, што ёсць сярод гэтых падарункаў. Ну гэта праўда, але зноў жа, тыпу, гэта бясплатныя падарункі для тых, там пра заказаў, па-мойму, так? Калі ты яшчэ на раннім доступе гуляў, так? Па-мойму, такое, не для ўсіх. Я актыўна не юзала, каб лазіць у дзюрачкі. Актыўна юзала, каб лазіць у дзюрачкі, калі не гуляла за хоббіцаў, але пра размову з трупамі не здагадалася. Ёсць заклёны, калі ты чарадзей, то ты па сутнасці можаш сабе знешні воблік змяніць, ты можаш змяніць свой памер, то бок, ну, у мяне для гэтага Гейл заўсёды ў паці, таму што Гейл, маг, візард канкрэтна, ідэальны ютиліті клас, просто ўсё, што заўгодна можа. І фаербол каставаць. Ён можа змяніць вам знешні воблік і кастануць фаербол. Ён можа гэта самае змяняць знешні воблік, ён масавую ілюзію можа накладваць. Ён можа ствараць магічную руку і каставаць фаербол. Вось, там хапае чаго. Вось, хапае чаго. Яшчэ трэба не забываць пра палёты, высокія скокі і каставанне фаербола. Так. За гэта заклёну дарасці трэба, маска адразу ёсць. Ну, гэта таксама праўда, так. Заклён даволі... Гэта заклён не слабы такі. Ну, тыпу, змена вобліка не слабое нейкая трохі там пад змену вобліка. Калі што, тіфлінгі маюць невялічкую, тыпу, штуку са змены вобліка, але вельмі слабую, там, базавая вельмі. Тыпу, цвет колера вачэй змяніць вось такое. Але гэта не Baldur's Gate 3, гэта проста ў ДНД. Па-моему, Baldur's Gate 3 нешта... вельмі спрошчаны нейкі варыянт гэтага заклёна. I've seen places like this in books. Never thought I would see something like this in reality. Вельмі дзіўна. Жесть. Нешта цікавае, конечно.
Опаньки, запалюється. О! Артефакт Eternal. Во, ви зараз ми кірасу можемо зробити. Барання вічних. Ось вона. Давайте зробимо. Опа. Просто тому що. Чому? Тому. Передадим її червоному принцу одразу. Просто тому що. Червоний принц. Як тобі? Яна... Гідрософіст, Конституція. Так, яна трошки лепей. Імунітет до стана, накладывая стан при контакті, рух, додаткове здоров'я до сопротивлення по ветру, немагчыма шакаваць. І частку адштурхоўвае. Цудоўна. Достаем гэтую руну. И уставляем сюда же. Сопротивление полымя, максимум физичной брони вот это. Оп. Цудовно. И зараз она стала лепей, чем тая моя броня. Во усім. Покажи, як виглядає на ящерки. Ось так. Кайфовий. Мені подобається, як броня латная виглядає на ящерках. Яны кайфовые. Мне подобається, що їх ще і хвост бронірований тоді становиться. Латно такі. Ну, я сподіваюся, ви же усі на конту перапранання, ви же усі у Baldur's Gate так. There is no trace of the filth that has infected this world. Immaculate? That barrier could resist the great acorn itself. О, гэты бар'ер можа вытрымаць нават вялікі жолуд. Не халера сабе. Добра, зараз будем разбираць, што гэта за халера перад намі. Я ж спадзяюся, вы ўсе ў Baldur's Gate 3, ну, споднія яшчэ перапраналі персонажам. Ну, типу, крос вопратку. Я ж спадзяюся, вы ўсе так рабілі? І кожны раз, калі споднія атрымліваюць, перапрануць на ўсіх сваіх персонажаў, спрабаваць. Я ж спадзяюся, усе так рабілі, правильно? Что такое? Ладно. Бачу, что рабілі. Таню нема. Шкелет и книга, дзённік. 15 Аурантиона. Начинается запись Вульфрума, лідера археолагаў. Капітан Ауреус кажа мне, што тут можа быць штосьці вартае выкапвання ў гэтай дзіўнай пячоры. Я наняў мясцовых з рыдлёўкамі. Яны настойваюць, што гэтая пячора, у гэтай пячоры водзяцца прывіды, але як жа дзіўна, як колькі прывідаў можна прагнаць з вялікай кішэні золата. Ты зброіла Лаізель? Я пра сподняя. Сподняя Лаізель цудоўна выглядае на ўсіх персонажах. Колькі ж прывідаў можна прагнаць з цяжкімі кішэнямі золата? 16. Цудоўна. Я ніколі не бачыў працу такой якасці. Гэта склеп, гэта храм, слупы семерым падказваюць аб нейкай рэлігійнай мэце. Але тут больш схавана за бар'ерам. Працаўнікам гэта зноў не падабаецца, але я эксперт па андэдам. Калі іх прывіды былі бы рэальнымі, я бы ведаў. 17 Аурантиона, ідыёты, працаўнікі кажуць, што яны, што я Медлін, ну, вожуся з багамі, ну, тыпу, перашкаджаю багам, але я адчапіў толькі невялічкі кавалак ад слупа, і мне ж і патрэбна яго было неяк праверыць. І зараз яны запячаталі мяне тут.
Нічого не сталося, акрамя того, каб даследаваць слупы і спадзявацца, што яны вярнуцца. Выглядае так, што кожны семерых прывязаны да элемента альбо нейкай асаблівасці. Ралік зямля, дюна паветра, тір цэндаріс кроў, зорл тіса полымя, врогер мышцы, сантеса розум, амадія магія, 18 рунтіона. Я не думаю, што я адзін. Я ўпэўнены, што я чуў голас, калі я спаў, але мне не атрымалася яго разабраць. Ён быў слабы, амаль як крэха. 19. Яно тут, яно рэальна. Што бы гэта ні было, яно рэальна. Ахоўнікі, дапамажыце мне. Down here in this darkness. Poor soul. Можа мені... Так, добра, вось яны слупы. Ззаду яшчэ нешта ёсць. 7, так, я бачу 6. І вось амадія 1. Добра, ну лагічна. Штанцы Карлах вельмі пасуць Астаріяну. Астаріяну вельмі пасуе яшчэ гейлаўскі, па-мойму. Альбо... По-моему, гейлаўскі. Альбо, як яна... Shadowheart. Я не магу памыляцца, не памятаю, у каго які, але, по-мойму... По-мойму, Shadowheart. Так, Shadowheart пасуць Астаріяну яшчэ. Астаріяну, в прынцыпе, ўсё пасуе. Там такі чэл, што яму складана, каб яму штосьці не пасавала. Добра. Давайте да гэтай штукі падыдзем. Тыркнем яе. Я просто аббег, праверыў. Пачакайце-ка, я не паспрабаваў туды тыркнуцца далей, так? Не, там і няма куды. Дзіўная скульптура жывая, калі вы дакранаецеся да яе. Яна гудзіць сілай і адкідывае бліскучыя маленькія цені па сценах. Так, выразана... Як это? Carving. Тое, што выразана. Слова не магу згадаць. Ладно. Яна пакрыта гліфамі вечных. Яны ахутваюць мякка зяючы камень, які дае вам пачуццё, быццам бы начное неба згарнулі ў шар. Нахіліцца і аглядзець сімволі. Вы чытаеце. Так. Так, на першыя дзеці нашага... Дзеці... First Lord. Дзеці нашага першага лорда поўнай сілы, другога народжаная ў крыві, якая цякла. Трэці быў малады, давяртанне ветра, чацвёрты да полымя. Гэта ж, ну, спіс. Так, давайте, карацей, я просто запишу парадак, это, таму што я разумею, пра што. Мы просто элементы падключым. Ларыны ўмеюць рабіць прыгожы рыштунак. Гэта не скруткі, дзе без модаў, жаноча абладунак, маральная траўма. Я нават не памятаю. Ну, в прынцыпе, типу, ніколі нават не здаваўся гэтым пытаннем. Типу, калі я гуляў за жаночых персонажаў, я звычайна просто гуляю ад першай асобы і ўсё. І неяк не здаюся. А навокал яны так нейкія шэренькія ўсе. Ну, типу, выбітнай. Што Skyrim, што гэты самы, што... Як жа ж ён? Oblivion, яны неяк не вельмі прям выглядаюць. Я скажу, што дакладна броня Ачмурана выглядала у Моравіндзе. Уся, прям, мне так падабалася броня ў Моравіндзе, она такая крутая. Вось, шкада, што гульня просто старая, капец. Ну, недавняя гульня, усе 2004 года, вы разумееце. Так. Першы. Power. Я так і запишу.
Таму што там масл, по-мойму, ёсць такі. Другія гэта кроў. Трэці гэта вецер. Чацвёртае гэта полымя. Our fifth lord's cubs with minds were blessed. Our sixths had brawn beyond the rest. Так, почекайте-ка. Пятый. Розум. Майнд. Шостый. Браун. Что это такое? А, вось гэта масл, типу, вось гэта будзе браун. Таму што сіла і мышцы гэта две розныя рэчы, тут карацей будзе. Our seventh's brood spread from earth to glen, and thus no king shall rise again. І дзеці сёмага распаўсюдзіліся ад зямлі to glen. І такім чынам ніякі кароль зноў не ўздымецца. Это зямля. Добра. Даспехи Солов'я симпатичные. Соловей отшмуренная броня подобается. Your mind racing. No king shall rise again? What happened here? Ніводний король больше не уздымется. Тут король нейкі запакованы. Я зараз хренейкую уздыму, так? Только не кажите, что тут Бракос Рекс лежит, а? Добро. Дзённік читаем. Зараз я адзначу просто тых, хто куды ідзе. Так, это не тое. По апошнім паднятым. Блин, боже, які крывы інвентар. Ага, просто я не падабаецца. Так, вось оно. Сила. Тут ёсць масл і магія і розум. Але дзе тады пауэр? Ладно, давайте по порядку. Кроу. Тирцен Делиус. Поветра. Что? А, вот оно, Дуна. Полымя. Зорл Стиса. Розум там был. Зантесса. Мышцы это Врогер. Земля это Ралик. І моц тады гэта магія, Амадія. Апошняя застаецца. Добра. Амадія, Тир, Дюна, Зорл, там, ну, короче, все выписано. Зараз пробежимся. Анзип король, ну, зараз будзе. Зараз будзе. Амадія. Так, она самая далекая у нас. Опаньки, хто там ляціць за нас? Вітаю усіх рейдераў, вітаночки вам. Спадзяюся, у вас усё добра. Як вы там маецеся? Мы зараз лезем да нейкай... Я не ведаю, што. У нас у гіганцкай зале знаходзіцца сфера, якая бароніць нейкую труну. І вось гэтай труны мы спробуем пролезці. Так, а я докрануўся да Амадіі? Да Амадіі, падаецца, не. Давайте кранаем першыя слуп. Так. Дядя Амадия, никогда не думал, что мы будем так близкие. Кроу, Тир. Кто у нас Тир?
Дзе ён? Вітаю, Фей. Вітаночки. Вітаю всіх рейдерів. Ми розбираємося з пазлом. Де там тир? Тир. Врогер. Не то. Где тир? Я пропустил? Зорсиса. Дюна. Тир Сенделиус. Ось он. Идем. Вітаю, дед Максим. Вітаночки усім. Ми займаємося тим, що, подається, зараз нейку хрень випустимо. Але будемо кранати усі слупи у порядку, які ми визначили по пазлу. Really call him the poet. Невже смертные называют его поэтом? Угу. Я лепі на стене малевал. Так, Дюна, поветра. Дюна. Lord Duna, short and proud. And you passed those traits on to your people. Блин, Фейн просто, кабзда, ён просто ведаў гэтых багоў, калі яны яшчэ былі смертнымі тысячы гадоў назад, і ён такі, типу, о, ты мой Дюна, карацей, той, хто бог, які стварыў дворфаў у гэтым свеце, ён такі, о, ну ты, карацей, перадаў кароткі і прамы, перадаў гэтыя здольнасці сваім стварэннем, бедныя істоты. Не пашчасціла ім. Кубики не кранаю. Так и запишем. Полумя Зорл. Зорл Стиса. Элегантная богиня для наших элегантных людей. Окей. Это уже комментарий был от Червоного принца. Засталося 3. Так. Зантеса, это розум. Зантеса. Яна імпа стварила. Lady Santezza, you were the only one of the 7 that could take a joke. Ты была адзіная з 7, хто могла зразумець жарт. Зантеса, Врогер. Чакайце-ка, а Зантеса можа быць богіней, типу, правадніком для створанага персонажа? Просто, ну, яна ж, типу, богиня імпаў, каго яна там будзе кіраваць? Врогер. Lord Vrogier, a champion of martial challenges, less so of mental challenges. Пожартовал на конт того, что он тупый. Все нормально. Земля, Ралик. Ralik, the first. Перший 7. He was as bullish as Vrogier in his own way. That's it. We're through. Добра. Усё. І... Блин, мне пытается дрэнную зараз хрень мы робім. Толькі не кажыце яму, што мы зараз будзем гэтага Бракуса Рекса. Хаця малаверагодна, гэта вельмі старажытная штука. Бракус Рекс пахаваны дзесь у іншым месцы. Сейчас шакнуў на пасэ ўсіх гэтых гадоў. Прачытаць. Так. Таблічка. Написал сучасное слово на им. Swornbreaker. Что? Окей. Добро. Арбалет. Отправим его Ифану, потом разберемся. Это на продаж, это забираем. Заховаемся. Ну что ты там? This is altogether too Creature looks down from its perch. Божух, на ты что такое? Crawled out of that sarcophagus as if it had forgotten how to move its limbs. Істота глядить на вас зверху, а перч гэта по типу як сідушка для птушек, я забыўся як слово. А там казадор, ну, не хапала. І дрыжыць. Яна выпаўзла са свайго саркафага, быццам бы забыла, як рухаць сваімі канцавінамі. Яна паварочваецца для цябе, і ўсё, што ты бачыш, гэта твар, які закрыты, як гэта, вельмі вытанчанай маскай. From behind unmoving lips, you hear a creaking Па-за нерухомымі вуснамі ты чуеш скрыгочачы нізкі кроўнін, добра, голас, які размаўляе мову, якую ты баяўся, што ніколі больш не пачуеш. І гэта мы-то, тое старажытная істота самі. Фейн? Немагчыма. It cannot be. Вечная Аэтера. Глядзець у шоку. Яна размаўляе на мове вечных. Другі варыянт. Лёгка нахіліцца, не спускаючы вачэй з яе. Ці яна сапраўды з нашых людзей, з тваіх людзей. Трэцяе, зрабіць крок назад, адкуль яна ведае наша імя. Карына яго ведае. Яна размаўляюць, быць шакаваным, давайте, варыянт
ашакаваны. Missed it so. Мне таксама гэтага не хапала. Я правела 3000 чагоддзі, жадаючы пачуць, як хтосьці размаўляе ім зноў. Але мне атрымалася, але я пазбегла знайсці твой твой востры язык. Better to have stayed locked in that box than bandy words with a reprobate like you. Лепей заставацца бясконца ў гэтай скрынцы, чым перакідвацца словамі з reprobate. Reprobate это типу той, хто на выпрабаванні, карацей. Reprobate. Так, ну той, который па-за межамі выратавання, карацей. Чым размаўляць з такім, як ты. You can feel Унутры ты адчуваеш, як Амадія варушыцца ўнутры цябе. Штосьці наконт гэтага цябе устрывожыла. You don't Ты не ведаеш, так? You have no concept of what you've done. Ты нават не уяўляеш, што ты зрабіў. Першае, сказаць, што мы не ведаем нічога, акрамя таго, што мы правялі стагоддзі у пакутах у сваёй клетцы. Другое, халодны жах знаходзіць шлях да тваіх костак. Аб чым яна кажа? Трэцяе, патрабаваць, каб яна сказала табе, дзе знаходзяцца іншыя. Калі яна выжыла, магчыма, яны таксама. Мы чапалі кубікі. Давайте другі варыянт. Што мы нарабілі? I am talking about the Я war. кажу наконт вайны. The war of such devastation. Вайны такога разбурэння. Thought possible Я ніколі не думала, што яно магчыма. by your unfathomable Вайна, якую stupidity. правяла твая бясконцая тупасць. the goddess inside you jerks violently. Багіня ўнутры цябе ірвецца жорстка ірвецца. Яна спрабуе захапіць кантроль, яна спрабуе паразмаўляць скрозь твой род. Нельга дазволіць. Я бы думаю, што Амадія нешта хавае ад нас. Сказаць, што нас запячаталі так же сама, як і яе. Мы не адказныя, што бы не здарылася. Так, не, сказаць у шоку. Вайна, якая вайна? Мы не пачыналі ніякай вайны. Do not preach to me, roach. You have no idea. No idea of the Так, hell you brought можаш мне us не all. выбачацца, Роуч, таракан. Ты не уяўляеш, які ад ты прынёс на нас усіх. Despite your best efforts, your Нягледзячы на ўсе твои намаганні, твой eons ago розум вяртаецца ў той дзень to the king. His refusal. эпохі назад. You're turning to the seven lords. The king's dis- Тое, што вы адкрылі, тое, што ты знайшоў, як была створана вуаль. Вейл, пачакайце-ка, не Вейл. Як яна там? Типу... Вейл. Валюм, вось. Стварэнне валюма. Тое, што ваш паход да караля, яго адмову, ваше звяртанне да семярых, нездаволенасць караля. You think nothing would Ты happen? думаў, нічога не You здарыцца? think the lords would be satisfied to leave that power untouched? Ты думаў, што лорды будуць задаволены, каб пакінуць гэтую сілу не кранутай? They Не, stood яны still. запячаталі They яе. rebelled against the king and Яны declared паўсталі супраць themselves караля і абвясцілі сябе You багамі. feel the goddess Amadia lash out defensively inside you. Ты адчуваеш, як багіня Амадія абаронча, як гэта, штурхаецца ўнутры цябе. Ёй гэта вельмі не падабаецца. Патрабаваць, каб мы жадаем ведаць, як яна выжыла, калі ўсё было паглынута вайною, як ёй атрымалася застацца ў гэтай пячоры. because of you. За цябе. I was imprisoned for trying to fix your Я была mistakes. кінута ў турму з-за таго, што спрабавала выправіць твае памылкі. At this, Amadia surges forward, У гэты момант Амадія рвецца наперад. which starts to move of its own accord. Яна перахоплівае кантроль над той сківіцай, а яна пачынае рухацца без твайго You кантролю. were imprisoned here for your blasphemy, for your sins. Ты была адпраўлена ў гэтую турму за тваю ерась, за твае грахі. Lady Amadia, Ледзі Амадія, you're
Ты кіруєш ім? Have you fallen so far that you seek shelter within Ты падал так низко, что шукаешь, як это, шукаешь аховы, ну, сховішча унутры гэтага? Silence! Маўчы. Your king who fell. Это твой кароль Flung паў. him into the void along with Я кінула яго ў every бездань last з кожным апошнім cowards вечным. І, made me a god. і моц, якую гэты абожухна, і сілу, якую ён баяўся пераследаваць, зрабіла мяне богом. Семера ляснутыя, нахрен. you? You threw Ты, яна забіла ўсіх. Ну, тыпу, усе семера яны забілі ўсіх астатніх вечных. Добры энкаунтер, ну. Ты кінула іх у бездань? Pain understands Пэйн разумее. Ён разумее, што веды не маюць межаў. that curiosity Што зацікаўленасць немагчыма спыніць. Дазволіць Амадзе працягнуць, яна мае рацыю. Зацікаўленасць немагчыма абмежаваць, куды бы яна ні прывяла. Другі варыянт. Вярнуць сабе кантроль у ярасці. Вы не разумееце. Яна склусіла вам. Кароль не знішчыў вечных. Богі гэта зрабілі. Трэці варыянт мы не ведаем. Я злуюся на яе. Ну, тыпу, я думаю, Фэйн бы таксама злаваўся. Давайте другі варыянт. Fights back, struggling Багіня адбіваецца, спрабуючы вярнуць кантроль, але ваша хватка моцная. Вы чуеце голас, які шыпіць на вашай галаве. Не, спыніся, дай мне сказаць. Of course she lied. Вядома, яна I would склусіла. never trust a word from her twisted lips. Як ты мог даверыцца хоць аднаму слову з яе вуснаў? Яна, магчыма, прыкінулася, што яна была вельмі задаволена тваім вызваленнем. Say that you were special, Яна сказала табе, што ты асобны, other than a slave. You idiot. што ты будзеш чымсьці іншым, акрамя як рабом? Ты ідыёт. Not that it matters. Гэта не I sense важна. the king. Я адчуваю караля. I can sense his desire to see you destroyed. Я адчуваю яго жаданне пабачыць цябе знішчаным. To grind you to dust. Мне нават не патрэбны аэтаран, каб знішчыць цябе ў пыл. Усміхнуцца. Аэтаран яна назвала сваё вынаходніцтва сваім жа імем. Другі варыянт. Не, патлумачыць, што нам не абавязкова змагацца, вы можете працаваць разам, мы можам паспрабаваць знайсці іншых. Трэцяе, гэта твоя віна, кароль, гэта немагчыма. Так. Каза нейкая не багіня. Усе казы, тут две казы, Аэтера і багіня. Давайте паспрабуем, нам няма неабходнасці змагацца. У нас агульная мэта насамрэч. Work together. Разам працаваць. I was locked in this hell. Я была запячатана ў гэтым аду з-за таго, што спрабавала выправіць твае памылкі, і ты задаеш зараз дапамагчы мне, каб зняць цяжар са свайго розуму. You deluded little runt. I Ты was вар'ят. crafting a weapon to kill your gods. Я рабіла зброю, каб забіць тваіх багоў. War in your crypt. Пакуль ты сядзеў, I hid it in прасядзеў усю вайну ў сваёй крыпце. Я трымала яго блізка. Я скавала яго ў гэтых пячорах. although I can feel its distance. Але я адчуваю, што ён яго дыстанцыю, ён у кагосьці ў руках кагосьці іншага. Магчыма, яны выкарыстаюць яго, каб забіць усіх семерых здраднікаў ад усёй боскасці, як я спадзявалася. feel a cold fear settle in Amadia's heart. Ты адчуваеш, як халодны страх занурыўся ў сэрца Амадіі. Яна збягае ўнутр цябе, спрабуючы абараніцца. I have spent too long alone. Я правіла занадта шмат часу адна. I can look forward to. Thanks to you, Fane. Так, я правіла занадта шмат часу адна, і зараз адзіноцтва гэта адзінае, на што я магу спадзявацца, дзякуючы табе, Фэйн. Сказаць, што, магчыма, ёсць нейкі шлях вярнуць усіх. It was too late the second you Было ўжо занадта позна ў тую секунду, калі ты too late for паразмаўляў з семерымі. Это было ў той момант, калі ты здрадзіў нашаму каралю. doomed us, Fane. You doomed us all to this Так, hell. за цябе мы застанемся ў гэтым аду, Фэйн. First, I will break your body. Спачатку я зламаю твоё цела. Find my
creation. Потом я знайду свою мою зброю, і я відправлю твоїх проклятих богов у ту ж саму, як это, яму, куди яни кинули наших людей. Doesn't react this time, but you can feel the cold У гэты момент stir everywhere. Амадзія не рэагуе, але вы можете адчуць халодны жах, які скоўвае Not яе. enough talk. Хопіць размаўляць. Time you return to a tomb. Самы час вярнуць табе у склеп, здраднік. Окей. І на 14 узроўні гэта ўжо будзе не так прыемна. Ау. Не халера маланка моцная была. Ну, з іншага боку, яна ваду спецыяльна пакрыла нам. Яна што, крыніцу скрала? Яна крыніцу скрала. Так. Па-па-па-па-па-па-пам. Ну, калі вода навокал. Блин, у яе до халеры здоровья. Можно, конечно, паспрабаваць ад гэтых мелкіх пазбавіцца. Так, ёсць. Замарозіў яшчэ аднаго. І атруту на іх усіх. А, у іх унітета атруты. Цудоўна. Так. Давайте наверх туды падымемся. Правокацыя. І можа быць фізічную броню на кагосьці не, нікому не патрэбна. Добра. Далей. Накидываем себе регенерацию магичной брони. Я кину Chain Lightning вот сюда. Хотя можно вось на гэтае. Оп. Вось на гэтых пачвар цудоўна. Няхай іх маланашкам б'е. Шакавала двух. Суперкондуктор. Блин, я таксама да гэтай жа маланкай лясаю. Так, далеко она улетела, очмурила. Пам-пам-пам-пам-пам. Треба побучику яшчэ выклікаць. Это вечное. Хрен разберешь. Паскарэнне. Я могу... Не, шок не здыму гэтым, правильно? Не, не здыму. Давайте... Вот так, зямлю. Оп, гэтага забілі, цудоўна. 5200 до сюда. Ні халера сабе надаюць до сюда. Добра, разбираемся з імі. Я могу паскорыць Ифана, што не вельмі дапаможа, але няхай. Просто ждаю, каб ён пахадзіў нарэшце, а то не ходзіць ні разу. Не трапіў. Оп. Добра, будем пробиваться сквозь броню. Ай. Червоний принц. Ау. Ай-яй-яй-яй-яй. Червоний принц амаль помер. Так, давайте червоному принцу выпьем какое-нибудь зелье. На 650 здоровья. Гэта то, что нам потребно. Выпиваем здоровенное здоровье. Бутылечку гэтую. Нам потрібно позбавитися гэтых сталкерів як мага хутчэй. Не тая атака. Треба було нешта інше користати. Так. Па-па-па-па-пам. Ухилення на усіх. Ось так, масове ухилення. І... Нехай яно на сябе лячэнне. Цудоўна. Я могу яшчэ забраць
Магічна броня потрібна. Ось. Криницю забираємо. Оп. Кидаємо у її Амади і хай розбираються. Ну, я ожидаю за Амаді самостійно розібратися. Ау! Ау! Жесть. Это реально жесть. Три рази я спробував, 3 рази ми ухилилися. Цудовно. Так. Гэта яшчэ будуць непадкантрольныя нам. Так. Калі ласка, не забівай астатніх. Яна заб'е іх. Просто один заклён і нам капзда. Так. Мінус 2 персонажа. Так. Блин. Там просто праблема ў тым, што персонажы там вельмі згрупаваныя і пад кантролем лёгка становіцца. Іх бы раздзяліць падчас размовы. Мы гэта і зробім зараз. Блин. Вось і зрабіў падчас размовы. А ёсць... Давайте. Квіксейвы мае. Яна просто кідае ўсё ў толпу і 3 персонажаў накрывае, так хаця бы аднаго, можа быць, накрыла бы. Так балюча. Так, вось зараз. Мы раздзяляем усіх персонажаў. Чырвоны прынц ідзе адразу наверх. Так. Іфан таксама можа стаць зверху, вось тут. Просто збоку. Лоіс. Там Фейну і Лоіс небяспечна быць насамрэч, але няхай Лоіс вось тут стане. Толькі Фейн застанецца ўнізе. І я зараз захаваюся. Так. Оп. Захаваліся. Я паўтараю тыя ж самыя рэплікі. She's trying to take control. Do not. Despite Did you think? No. you feel the goddess Amadia lash out defensively inside. Because of you. At this, You were imprisoned here. Lady. Silent. You. Fane understands. the goddess Of course. Did she say not that it matters? I sense the king. Work to get you. Although I can. you can feel a cool. I have spent too long alone. And now loneliness is the most I can look forward to. It was too late. You doomed us first. Amadia doesn't. But enough talk. It is time you return to a tomb, traitor. Угу. Ось, зараз я заховався ровно в момент, коли починається бойка. Чудовно. Опаньки, яна викликала яшчэ одну почварку. Або ошукна. Яшчэ 2 почварок. І потім маланка ляснула. А попередній раз вона скористалася водою і... Блін, і одразу мінус Лоїс. Ні, все ж таки 3, це жесть ненькая. Блін, а що робити-то? Давайте про... Я зараз ждаю перезагрузити просто бойку гэтую. І паглядзець, можа яна зробіць нешта іншае. Таму што зараз горш, чым было ў папярэдні раз. Прызваны 3 пачвары, і яна яшчэ маланку ляснула. І гэтыя пачвары пачалі хадзіць адразу. Яна тое ж самае зробіць, так? Так. У яе нейкі алгарытм ёсць. Давайте хуткае захаванне. Просто нельга, каб Лоіс першу атакавалі. Лоіс была ў бяспецы, але разлік быў не на тое, што мне, блин, 3 прызыўных будзе пачвары. О, гэта будзе жорсткая бойка, конечно. Так, заменім зараз месцамі. Лоіс вось тут. На краю.
Нехай ось тут. Ладно. Конец бойки. У сенсі, початок бойки. Конец розмови. А, яна викликає ось там літерально поближей до Лоїс кожен раз. Ну, яна ждає забити Лоїс перший. Ось. І у Лоїс не тільки гігантська кількість броні. Раз, два, і просто Лоїс забивають, а у його ще вольні пункти дій застаються. Жесть. Ладно. Так, гэта на паскарэнне. Гэты на... Просто, блин, лухта поўная нейкая раблю. Это будзе прям душная бойка, чат. Жесть. Як эту бойку рабіць на такім узроўні? Это ж рана яшчэ мне. Прям вельмі рана. І ўсё, я просто заняўся тым, што падняў яе. Жесть. Это нават чырвоны прынц нармальна не вытрымлівае. У якія пытанні да астатніх? Жесть. Просто не, чат, гэта просто нейкая лухта. Я нават і не блізка. Просто чаму яна не выклікала іх раней? Які, на кое лячэнне, ну? Типу, кожная з гэтых і так небяспечная. Просто набярэ і такая, типу, о, я выклікаю яшчэ 3. Раз, два, 3, 4, 5, ладно, яшчэ 2. Да 4, якія былі так смертна небяспечныя. Ну, не, просто я прям не выцягнуў гэтую бойку. Я просто прям не блізка да яе зараз. То бок, вось гэта мне патрэбна захавацца, і просто не... Ну, типу, я прям не блізка, не гледзячы на то, што у нас розніца ў адзін узровень, моц гэтых пачвар, яна гіганцкая. Калі іх 4 застанецца, яшчэ нарм. Але яна іх яшчэ выклікае, і гэта жесть. Я разумею, чаму яна іх не выклікала, таму што мы ідэальна стаялі групай, і, ў прынцыпе, нарм. А зараз мы павінны проста ісці, таму што нахрен гэта. Не-не-не, мы просто идем отсюда. Просто идем. Добро поразмаўлялі, цудоўна, нахрен. Просто валим отсюда. Где там у нас выход? Цудоўна мы пробраліся ў чорныя ямы. Да пабачэння. Где там? Не. Ось. Куди вибратися. І куди-небудь до брами Blackpit. Оп. І у Blackpit я оглядів усё, подається, так? Я зараз перепровірив. Ніхто нічого не бачив. Ну, саме цікаве, ми прибралися повністю скрозь усі Blackpits, абсолютно без проблем, і ось добралися. Таму што ў ідэале нам падняць узровень і зброю, ну, типу, апрануцца ў 14 узровень рэчы. То бок, не проста падняць узровень. Дагэтуль была праблема, ну, мне не хапае ўзроўня, я проста падыму ўзровень і нармальна. Зараз патрэбна не толькі, вось супраць для гэтай бойкі, патрэбна не толькі ўзровень, а яшчэ і сілы на яго. They don't pay me to talk. Move along. Мне хочется забить гэтых магістраў. Я нестрымнае ожидание. У сенсі вы закрываете браму. А ну-ка, открывайте браму назад. Так, я тут был уже, так?
Альбо я не адолеў тады. Ён тут 14 ўзровень. Па-моему, мне тут таксама балюча было, так? Я вырашыў, што не пайду сюды. Яны там 16 ўзровень, то бок яны там мне рэальна тады накідалі. І тут мне накідалі. І там мне накідалі. Добра, тады давайте на кладбішча і шукаць там могілкі, якія мне чэл паспытаў знайсці. Дзесьці яны былі. Я просто праігнараваў неабходнасць спусціцца на тыя могілкі і ўсё. І не рабіў той квест дадатковы. Ну так, не самы проста, але не самы складаны на гэтай мапе. Не, ну, вядома, не самы. Просто мапа гіганцкая яшчэ. Пар скончваецца зараз. Вы разлавалі пачвару. І адзінае лячэнне ад гэтага — гэта кроў. Сабака падымае галаву у нябёсы, у гразавыя нябёсы і вые. Зямля пад вамі вібруе. Некрытычны троль. Ты выкліканы. Пралезь праз браму. Зямля для цябе адкрыецца. Што? Некрытычны троль? У нас ёсць сабака-некрамант. 11 ўзроўня. Ну, добра, тролль хаця б 11 ўзроўня. Сувязь душ. Я магу па сутнасці... Я па сутнасці магу на сабаку сканцэнтравацца, і ўсё будзе ў парадку. У мяне як бы хапае чаго рабіць. Я, типу, не той, я туды просто зарана полез. Ну, я спокойно вернуся потом на больш высокім узроўні з лепшымі прадметамі, я спокойненько дам рады. Блин, это ўсё па хаўрусніках пойдзе. Подпалим их. Цудоўна. Давайте паучиху. Тролль, але не критичный. Так. Не критичный, не критичный. Десь у яго на прострел було. Не, гэта реактив. Ось. Просто ён, по-моему, скрозь ворогаў прям пробивае. Ось так. Пам, двух ворогаў наскрозь просто. Кайфы, 2 крита. Ігноруючи броню. Солоденько. Солоденько. Блін. Ладно, отойдем краху. Во, ось так. Блін, я... Что здарылася? Я выкинул з так самого панели здольность. Чекайте, какую... Где он там здольность-то? Вось. Так, есть. Вось тут маланка павінна быць просто боская. Потому что тут паўсюль дождж. Вось стан на гэтага яшчэ. Лячэнне на сябе. І на сябе жа выхіленне. Давай, Лойс, трымайся. Собака пропусціў свой ход. І гэта цудоўна. І ён памрэ павінен будзе на сваім ходзе. Я нават дапамагу яму яшчэ. Раней няхай памрэ. Оп, а трое застаецца? А, не, так, я собаку не добил. Оп, есть. Забить Андреса, некромантичную собаку. Некромантичного собаку. Двуручная секера. Якую я красать не буду. Подбираем, подбираем, еще подбираем.
Шкелеты, можем зайсці. Нека романтичная собака. Так, чому я перегружений знову? Задёблі. Так, вага. Что у нас самое тяжкое? Так, гэта тяжкая. Схема. О, дакладна, мы ж новы нейкі рэцэпт атрымалі там у грабніцы гэтай. Там нейкая як зброя, так. Зброя. Swarmbreaker, вось он, коса. Что гэта такое? Мне патрэбна клинок Swarmbreaker і... Ага, гэта прям і схема яго. Вось гэтую схему прыйдзе з сабой цягаць. Давайте да чырвонага прынца перададзім. Гэта мы на продаж і да Ифана. І... Гэта крутая палачка. Пакінем яе пакуль. Так. Блин, тут да халеры ўсяго. Вось гэта можна. Хоп, і да Ифана таксама. І гэта хоп, і да Ифана. Не романтичный добрый хлопчик. Так. А як же інакш? Добра. Вось гэта на продаж і да Ифана. Тут увогуле разбірацца трэба. Нам хутчэй за ўсё будзе момант, калі мы просто пойдзем і яшчэ один раз заход у горад, каб прадацца. Таму што сабралося ўсяго. Обед. Бля, а чому не? Вось, а зараз адкрылася. Чаму я не адкрылася дагэтуль? Акамянелыя грабіцель. І такіх шмат. Ванна. Таксама акамянелая. Ну, карацей, гэтыя чэлы спрабавалі абакрасці гэтае месца, і у іх атрымалася так сабе, я скажу. Эта статуя калісьці была жывым чалавекам. Магчыма, яго можна ажывіць. А што калі зняць бласлаўленнем? Нічога, так. Нават акамянелыя не маюць магчымасці стрымацца ад потокаў часу. Тады атрымліваецца... Тут так затхла, быццам бы само паветра акамянела. Ну, я так разумею, некаторы з іх, вось адна, можа быць, яе трымаецца ажывіць. Асобна стрымка лупання кішэнька. Хутчэй ўсё такі будзе, так? Благословлення. О, вось яна ажила. Што, ці не было гэта крута? Быць праклятым трунай і быць выратаваным трупам. Яна раздражнёна ўздыхае і закотвае вочы. Усё гэта і не для нічога. Ніколі не думала, што мне спатрэбіцца браня холаду. Так. Спытаць, як яна камянела. Ты жадаеш мне, каб я праспойлерыла табе гісторыю перад тым, як яна скончыцца? Я не буду такой грубай. Яна паціскае вусны і нахіляе галаву. О, ну выбач мяне. Але я табе не падзякувала. Яна ківае табе у нешчырым рэверансе. Яе рука за спінай, у дзюйме ад яе посаха. Давайте перакананне інтэлектам.
разгарнуцца на сваёй разгарнуцца і сказаць, ну няхай сам разбіраецца. Не атрымалася пераканаць. She rises from her bow. Яна падымаецца свайго паклону. Яе глыбокія блакітныя вены пульсуюць жорстка, вельмі моцна пульсуюць на яе твары. Так, на будучыню бранірую за сабою ДНД персонажа з іменем Нек романтычны. Oh, honey, I know this isn't the way Удобно, you wanted it добре. to end, but anathema is still out there, and I'm not keen on competition if you get my drift. О, дороженькі. Ты дакладна не хацеў, каб гэта так скончылася, але анатэма ўсё яшчэ дзесьці там. Я не збіраюся з кімсьці спаборнічаць, калі ты мяне разумееш. Of cursed fire flares from her staff. І праклятае полымя зрываецца яе посуха. Bring it. Эх, но... То мы не можам нармальна паразмаўляць? Давайте... крыніца не дапаможа, таму што яна магічную броню мае. Ну, дарэчы, з некрамантамі трошкі, складана ў ДНД. Тыпу, гэта цікава як канцэпт. То бок, у цябе ёсць магчымасць размаўляць з мёртвымі, у цябе ёсць доступ нават да... Ёсць ажыўленне, дадатковае здароўе, але вось прям армію нейкую шкелетаў ты не падымеш. Хаця справа ў тым, што на ранніх узроўнях ты армію не падымеш, ты там ледзь аднаго падымеш. А калі ты можаш шмат стварыць, табе прасцей кінуць моцны фаербол. Ну, тыпу, там трохі такое. Але фантазія гэтага ўсё роўна працуе, можна такое рабіць, яно ёсць. Самае, канешне, utility, самыя цікавыя моманты пачынаюцца з тым, што рэальна гульня з тым, што было мёртвым, ужо не такое мёртвае, як было. Вось гэта самае цікавае ў некраманта, таму што нам патрэбна яго стрымаць, каб ён распавёў нам штосьці. Не, нам можна яго забіць і потым спытаць. Зноў жа залежыць ад заклёну некраманта, які дазволіць размаўляць з мёртвымі, таму што яны розныя ёсць. Вось, і не заўсёды з вамі хто заўгодна паразмаўляе. Сваімі абмежаваннямі, карацей. Пры гэтым некраманты не толькі з'яўляюцца нейкай моцнай штукай у ДНД. Такая, даволі, калі толькі поўнасцю ў гэта убіцца, то некрамант такі сабе па сіле. І па сіле, і па геймплею трошкі душнаваты. Зноў жа, калі фантазія падабаецца, то там пофіг абсалютна. Там фантазія гэтага купае проста ўсё. О, блин, она выкликала шкелета нейкая. Яшчэ адна прызывательніца, блин, мы ўжо з адной змагаліся. Ось ён ахоўнік. І гэта ахоўнік выклікае яшчэ шкелета? А божухна. Нам трэба ад яе пазбавіцца, просто забіць на ўсё, таму што яна будзе выклікаць і выклікаць просто. А ёма, і гэтыя могуць яшчэ больш маленькія шкелеты выклікаюць яшчэ больш маленькіх шкелетаў. І колькі так можа працягвацца? Рэальна, то бок гэта 3 узроўня шкелетикаў. Больш вялікія шкелетики выклікаюць больш маленькіх шкелетикаў, больш маленькія шкелетики яшчэ маленькіх шкелетикаў, і так гэта працягваецца далей. Так. Прастрэл, давайте вось да яе адразу. Оп, праскрыты праз усё, цудоўна. Пераскокваем сюды. Там што тут нам не будуць перашкаджаць. І ў скокі страляем па ёй. Далей яшчэ кідок. І ўсё, усе істоты проста мінус. Ці яна сказала анафема. Анафема. Так, подобрать. Старанка выглядае так, быццам бы яна была вырвана з больш вялікага тому. Мясцовыя сказалі, што гэта кавалак знакамітага зброі, вядомы як анафема, і, магчыма, нават адказная за тое, што прымусіла Джагану Сорэй
звар'яцець. Калі яна старэла і ведала каштоўнасць яе сям'і, яна ніколі яе не адпускала. Калі яна нават не ведала. Так. У месяцы пасля яе перад яе смерцю розум Джоанны быў згублены страціўся поўнасцю у не літасці, а лютасці, вось. Лютасці і галюцынацыях. Яна працягвала напіваць 2-1-3. Калі яе прыслужнікі так сваім апошнім прыслужнікам, якія засталіся пасля яе Bizarre Beauty Rituals. 2-1-3 было падкрэслена. Што значыць 2-1-3? Вось падыманне. Добра, забіраем гэта. The petrified body 2-1-3. Цікава. Што бы гэта не значыла. Падымае трупы, чытаючым вершы. Неблага, неблага. Я думаю, яшчэ можна дакруціць. Быццам бы чагосьці яшчэ не хапае. Нейкі такой прям фішечкі. Таму што Барт Некрамант файная ідэя. Ну, хутчэй як канцэпт. Так, цікава. А вось мы Undead, так? Нас акамяняць можна? Чи все можна? Праверим. Цікаво, што за 2-1-3. 2-1-3. Оп. Надо цяжкі. Ладно. Оп. Окаменели. 2-1-3. Ну что, он не собирается вертаться, так? Давайте, вернем его. Где там благословление? 2-1-3. Ага. Ага, и благословение полностью обороняю. Все нормально. Мы забрали предмет, потому что мы были покуль благословлены, и нас немагчыма было окаменеть. Так, по апошнім понятно. Может быть, у гэтым пазл, які быў, але я просто абышоў яго тым, што зрабіў, як зрабіў. Чекайте-ка. А, я чырвоному прынцу ўсё забраў. Так, дзе чырвоны прынц? Так, гэта шчыт нейкі новы. І посох бессэнсоўны. Шчыт горш за наш, можна адразу ўсё. На продаж і ифану. Усё, чат. На гэтым, я думаю, я буду скончваць. Я не ведаю, што за загадка 2-1-3 гэтыя чэлы хутчэй ўсё разваляцца, калі іх благословленнем ляснуў, так? Я маю 100% упэўнены. Ось. Ось такая вось штука. І гэта таксама. Тут можна нават не здагадвацца. На самой справе праблема наших ДНД персонажаў нізкі ўзровень. Мне здаецца, класы раскрываюцца на вялікіх узроўнях. Мы ж яшчэ ні разу далей ага не пампаваліся, а некар на 5-м узроўні, мне здаецца, не цікава. Далей 5-га. У мяне была партыя, якая была 7-8-10 прыкладна ўзровень, але гэта самая далёкая, што у меня была група, якая прамацавалася прямо з нуля і па сістэме літаральна тыпу забей, атрымаю досвед. Ось. Я скажу, даволі доўга мацуемся і даволі доўга праходзім. Я не ведаю, што рабіць з тэмпам. Я не ведаю, ці мая гэтая праблема, ці яшчэ ў чым. Немагчыма просто абсалютна тое, што павінна быць маленькім, яно займае мільён нейк гадоў, і я не ведаю, як... Усе, хто я бы не назіраў, ва ўсіх такая ж праблема. Ну, тыпу, ні хутчэй, ні павольней, нічога такога. Альбо ператвараецца абсурд, тыпу, са столі камяні падаюць. Что подаровать коллеге с L-департмента? Ну, трэба ж залежыць ад коллеги же. Что цікава человеку. Самое простое, что я звычайно пытаю, это ці ёсць виш-лист. Типа, ну, прям просто пытаю человека, ёсць виш-лист, ці не.
Калі у человека ўжо ёсць тыпу збор пажаданняў, які ён ждаў бы, то ўсё, праблема адвальваецца ў гэты момант. Не трэба думаць, ні прыдумваць, ні шалець. Просто. Добра, на гэтым я тут, падаецца, ўсё глядзеў. Я не бачу 2.1.3, так? Ну, 100%. А дзе можа быць гэтае самае сховішча-то? Просто мы спусціліся, канешне, круто, але мы не знайшлі зброю. Нам усё яшчэ патрэбна нейкі пазл тут вырашыць. Давайте захаваюся прямо асобна. Того, што мне падаецца, нешта не дакруціў. А на гэтым я буду скончваць. Заўтра будзем далей раскручваць гэта, што тут увогуле рабіць-то, я не разумею. Так, я пагляджу, хто у нас чым займаецца. Я бачу Руді, я бачу Курісу і ўсё. Давайте сёння да Курісу. Вам я жадаю добрага дня. Добра вам адпачыць, калі вы адпачываеце, калі вы працуеце, добра вам папрацаваць. Я сам пабягу папрацую, а мы з вами пабачымся заўтра. І план такі, што мы панядзелак, аўторак яшчэ заўтра і панядзелак, аўторак гуляем у Divinity Original Sin 2. У чацвер у нас Dark Souls, у пятніцу мы яшчэ пакуль не ведаем той, што будзе на першым месцы ў чацвер. Такі прыкладна план. Ляцім да Курысу. Да пабачэння.